Добрый день, добрый день. Сегодня у нас пятница, вітаю усіх, вітаю усіх. У нас сегодня пятница, сегодня спякотна, сегодня капец як спякотна. Хаджу плаўлюся. Ой, сегодня гуляем далей у Divinity Original Sin 2. У нас есть уже частка, мы уже, гэта уже третий раз, калі гульня перамагае, і яна даволі актыўна апошнім часам перамагае. Думаю, можа серыю зладзіць некалькіх стрымоў. Ось, з-за таго, што гульня вельмі вялікая, і я не змагу яе по тыпу полностью прайсці, хутчэй за ўсё. То, ну, по типу, за гэту рабіць серыю, гэта значыць на месяц на два рабіць серыю. Я думаю, зладжу, вось, і пакуль толькі думаю, калі гэта рабіць. Вось, наступны тыдзень, давайте хутенька пробежимся, потому что мы будем рабіць на наступным тыдні. Наступны тыдзень у нас будет только по голосованию, то бок мы будем крутить рулетку весь тыдзень. І я паспрабую вырашыць сваю праблему з карткай захопу, тому что я не вельмі жадаю стрыміць з PlayStation, ну, плануецца далей Death Stranding праходзіць другі, а напрамую стрыміць з кансолі, гэта значыць, што ў мяне не будзе оверлею маіх. Вось, я бы хацеў гэтага пазбегнуць, і ў мяне няма упэўненасці па тыпу, як гэта будзе адбывацца ўвогуле. Вось, плюс яшчэ налады хутчэй за ўсё прыйдзецца зрабіць, бо якасць можа упасць вельмі моцна, можа быць прыйдзецца з PlayStation некалькі тэставых стрымоў зрабіць, каб патэсціць PlayStation просто, ну, захоп нормально, а ў мяне няма тэставага каналу, таму я хутчэй за ўсё буду, рэальна зараблю просто, можа, тэхнічны стрым, і будзем сядзець там, сядзець клупаць разам, можа, нешта наладзім. Ось, ну ладно, гэта як бы на будучыню, на наступны, ну, можа, пасля наступнага тыдня паглядзім, што ў мяне будзе, можа, я картку захопаю за тыдзень не здабуду. Вось, і можа быць, я зраблю серыю Divinity Original Sin просто перад, каб яшчэ пацягнуць час, даць сабе часу, пакуль я наладжваю картку захопу, там, я не ведаю, карацей, што я не знаём з гэтым абсалютна, таму буду разбірацца літаральна, ну, пачынаючы з гэтых выходных. Вітаю, Прабай. Вось. Вітаю усіх, вітаю усіх. Пачынаем Divinity Original Sin 2. Ну, як трэці стрым ужо працягваем. Што ў нас па Divinity? У нас наш галоўны герой Фейн. Гэта літаральна шкілет, undead, які помер там невядомую тысячагоддзі таму, і яго раса даўным-даўно вымерла. Ён прачнуўся ў незнаёмым для сябе сусвеце і не ведае яго так же сама, як і мы. Ён яго пакрыху пазнае, разбіраецца, што адбываецца, і пры гэтым у нас ёсць асяроддзе некалькіх іншых герояў, якія сюжэтныя, скажем так. Яны, кожны са сваімі прыкалдэсамі, яны спрабуюць, мы ўсе разам заперты ў форце радасць, і, ну, форт шчасця, яго можна, не ведаю, як яго перакласці дакладна. Форт Джой ён па-ангельску. Вось, форт задавальнення, вось так. І з гэтага форта мы спрабуем выбрацца, і мы ведаем, для чаго ўвогуле гэтая турма. Турма для тых, хто валодае крыніцай. Гэта такі від магіі ў гэтым сусвеце, то бок, дзякуючы магіі крыніцы, можна амаль любы можа ствараць нейкі закон, калі вы пры нараджэнні маеце, скажем так, схільнасць да гэтай магіі. Вось, і зараз праблема ў тым, што калі людзі карыстаюцца магіяй крыніцы, то якраз такі атрымліваецца, што яны становяцца, вакол з'яўляюцца пачвары з бездані, і гэтыя пачвары пагражаюць сусвету. З гэтым змагаюцца магістры. Магістры у нас трошкі вось там нават чырвоненькія, бачыце? Вось гэтыя чэлы, тут нават канфлікт нейкі. Нейкая эльфійка супраць магістраў, яны ў чырвоных такіх, ну, у вопратцы такой чырвонай. Дык вось, яны спрабуюць пазбавіцца ад гэтай паразы, не паразы, гэтай праблемы. Вось, і атрымліваецца ў іх вельмі падазрона. Яны робяць гэта даволі падазрона, скажем так. Яны тыпу лечаць людзей. Кажу, ні халеры яны не лечаць, нават хаваць гэта асабіста не буду, бо ў гульне ўжо было шмат прызнакаў таго, што нешта не так. Так ёсць сэнс бал закидывать, ці так будзе? Я балы рэкамендую закидывать усё роўна, таму што, глядзіце, я калі зладжу серыю на Divinity Original Sin, то я зладжу не поўную, то бок гэта будзе не поўнае праходжанне. Таму вы ў любым выпадку можете закінуць на яшчэ адзін дадатковы стрым. Ну, тыпу, вось такое. Так што працягвайце закидывать, таму што яны не прападуць, скажем так. Калі будзе яшчэ адзін дадатковы стрым. Дрэнна ад гэтага не будзе дакладна. Вось. Давайте, там по выглядзе канфлікт нейкі. Ну, карацей, я нешта не памятаю гэтага канфлікта, калі шчыра, але тут бачна мёртвых магістраў,
нічого з їх подобрати нельзя. Так, вони пусті у нас. Собака там. Собака, що скажеш? На... Нагадую, ми можемо розмовляти з живілками. А, я не жадаю з нами. Я не витягнули зброю, і я сяроділі ельфа. Собаки лають на... лають, каб притягнути їх увагу до нас. Сэр, у нас до нас прийшли. Плануеце з гэтым Сайен, я не упомню, плануеце нас напасть. Так. Прикинуться, поднять свои руки и прикинуться, что это, сказать, что мы тут увогуле мимо проходили, склусить. Мы просто сподівалися знайти нейкі лут. Третье, кивнуть у бок эльфа. Гэта не вельмі падобна на пастку. Так. Прапанаваць гэта самае, супакоіць іх вязня, каб спакойна абхадзіць па выспе. Атакаваць магістраў. Блин, давай, я просто ведаю, што яны магістры херня, таму я, ў прынцыпе, даволі... Ну, ведаеце, прадузята я пастаўлены да іх, таму што я ведаю, чым яны займаюцца ўжо. Вось, прадузятасць такая вельмі відавочная, так? Яны лекуюць, просто хвароба надта моцная і пакідае цела разам з жыццём. Ну, вось. Спойлер, як вы разумееце, усіх, каго лекуюць, а кажуць, што па тыпу магістры лечаць і выпушчаюць па тыпу гэтых самых вязняў. І з гэтым, па сутнасці, як бы і прадаецца ідэя, як бы знаходжэння на гэтай выспе, тыпу, вы тут тусіце, а мы вас вылікуем, карацей. Просто нікуды не суйцеся з гэтай выспы, і у вас все будзе ў парадку. Насамрэч, не калеры. Я мы пропустила, мы под фортом уже швендаліся. Не, под фортом не швендаліся, гэта я просто ведаю, я выручаюся, гэта як бы спойлер да падзей, але там настолькі відавочныя падказкі да гэтага самага пачатку, што нават калі вы не ведаеце, у вас падазрэнне, што магістры гэта нейкая лухта. Вось, бо яны нейкія адбітыя. Кіўнуць эльфу. Угу. Яна у адзінку разнесла ўвесь гэты карабель. Споры гэта зрабілі, але не яна. Калі я не знайду астатніх... Угу. Які жорсткі момант. Я кажу, я гэта карабля не памятаю увогуле. Я яго маглі дадаць просто пазней, пасля таго, як я гуляў. Вось, альбо я нейка яго скіпнуў. Ну, па тыпу, я малаверагодна яго скіпнуў па тыпу 20-30 разоў, які я гуляў гэтую выспу. Ну, вось, яна там у першы раз увогуле зусім па-іншаму выглядала, і, по-моему, нават і не выспа была, калі яны толькі запусцілі ў ранні доступ гульню. Ну, вось. Карацей... Не, выспа была. По-моему, выспа была заўсёды, просто яна вельмі па-рознаму. Яна вельмі розная была за ўвесь час. Ён такую дэталь лора выдаў зараз. Тут ёсць цёмны туман, смярцельны туман, карацей. Гэта нейкая штука, якая імгненна забівае любую жывую істоту. Просто імгненна. Ну, няма ніякага ратавання ад гэтага. Гэта проста абсалютнае як бы забойства. Ну, вось, і вельмі падазрона выглядае як штосьці з бездані. Магістр Крэнт пагражае эльфу па тыпу прытрымай сваю эльфійскую магію, яна не вельмі вам дапамагла, калі мы запоўнілі вашыя лясы вось гэтым смярцельным туманам. Люцыан сказаў, што гэта было неабходнае зло. Я... Так. Угу. Мне проста шкада, што у вас больш не забіла. Ты, я спрабаваў даць табе шанец. Значна больш, чым ваш свяшчэнны орден даў мне. Сэр, яе броня. Ага. Сайен, гэта, я так разумею, магістр. Вось гэта. Быццам бы становіцца разлаваным, і яго броня пачынае развязвацца, быццам бы яна зроблена з, ну, па тыпу лазы. Оп. Бойка. Давайте попробуем яе выратаваць.
Яна ж нам не ворог, правильно? Так, яна нам не ворог. Блин. А ё-моё, я стреляю литерально у стену перед собою. Ось я молодчинка. Взмацняется. Но я сподіваюся, яны яе не заб'ють. Там як я гуляю. Забіў сцяну. Ну я показаў гэтай сцяне. Зараз я наведаю, хто тут галоўны. Так. Зноў жа перашкаджае. Я просто яно не вельмі відавочна, але так, яна не дае мне страляць нармальна. Трэба гэта ўлічваць. Атруту накладу на яго. Я не накладу ніякай атруты. Давайте собачка у нас... А собачка у нас без нічога. Без ніякай магічнай брані мы літаральна адразу праб'ем атрутай. І зараз Не, давайте паскарэнне. Ось так зробім. Паскараемся. Пейн гэта мы. І ўсё, і ў прынцыпе... Можна, конечно, прабегчы куды-небудзь. Ось тыпу сюды. Я ось так і зраблю. Самі сябе яшчэ атруцілі. Так. Собачка гэта... Калі буду збегаць, ён атаку па магчымасці зробіць. Давайте ўзмацненне. Каменную броню на сябе. Яшчэ одну атаку па собачцы. Усё роўна гэта не вельмі карысна, але што ёсць. Я магу падпаліць? Не, я буду сам сабе перашкаджаць толькі потым. Асляпленне было. Падняў шчыты. Цудоўна. Так, гэта можна абабраць. Бесплатно. Падняць настрой усім. Цудоўна. Усе жадаюць біцца. Гэты хлопча даволі шмат яшчэ брані на ім засталося. Можа па сабаку ударыць. Опа. Маланачкай. Шакаваная сабака. І адбяжым. Блин, атрут наступіў. Ау. Не вельмі ўдала. Лойс, спадзяюся, будзе ў парадку. Магу ли я неяк штосьці з магістрамі зрабіць? Мне падаецца, не вельмі. Элементальныя... Так... Нельга гэта забраць, мы нібы элементы які-небудзь. Мне шкада, што ў гульні нельга сабака заесці. Ну... Ваўчок жа ёсць у Іфана. Можна... гэтак самага... Духоўны воўк. Калі крыніца у нас адчыніцца, Іфан будзе ствараць ваўчка. Не зусім па тыпу сабака завесці, але... Ну, не зусім звычайнага, скажем так. Але хоць штосьці. Ні халеры сабе балюча. Так. Працягваем атакаваць. На жаль, карабель трошки перашкаджае мне, ён тут паўсюль мяне рухае. Давайте тады паспрабуем сфокусавацца поўнасцю на гэтым магістры. Вось так. Ён не загарэўся, але мы трошки заблакавалі хаця бы яму магчымасці. І давайте просто далей дальнабойнымі атакамі. Паспрабуем выбіць яму поўнасцю магічную броню і дабярэмся да яго. Забейме карабель. Не, карабель яшчэ прыгожы, можа мы ўплывем на ім. Ладно, можа не ўплывем. Ён не выглядае дастаткова цэлым. Ну так. Нешта мне падказвае, не ўплывем мы на гэтым караблі. Як мінімум далёка мы не ўплывем. Магчыма, ён плавае толькі па камянях зараз. Так. Сабака ўжо ў стане. Ён атручаны. Можа быць, яго атрутай заб'е, насамрэч. Давайте сканцэнтруемся на магістры. Поўнасцю. Так, брані на магістры няма ніякай, і у нас пунктаў дзеяння няма. Мы можам падпаліць, паспрабаваць магістра, бо у нас ёсць полымя. Было бы ідэальна, конечно, некалькі ворагаў падпаліць, але што ёсць. Не, давайте не будем блокаваць сабе праходаў, пакінем пакуль так.
Так. Я накладу лячэнне на сябе. Лоіс на сябе накладывае лячэнне. Ну, давай, калі ласка. Оп. Гэта раз. Рэгенерацыя. Лячэнне больш нікому пакуль не патрэбна. Будзем разбірацца з гэтым пазней. Вось гэтая жанчына, магістр Свенцін. Магу ли я... Магістр, калі ласка, можна вас на хвіліначку пакрыць вадою? Пасля гэтага... мне не хопіць пунктаў дзеяння, на жаль. Ладно, гэта пакуль пачакаю тады. Я бы жадаў па ёй ўсё ж такі ударыць, нягледзячы на тое, што там магічная броня. Вось. Шок. Блин, я сам сябе шакаваў? Так, і літаральна сам сябе застаніў. Вы жа халера, Магістр нічым не дапаможа. Не трапіў. Цудоўна. Што мы можам яшчэ? Працягваем, давайте магістру к этому настрэльваць. А там паглядзім. Максімальна шакуючы. Мы сабе больш шакавалі, чым ворага. Вось чаго мне шкада. Так. Далей. Наш Пейн. Нам бы пазбавіцца ад аднаго магістра. Вось ад гэтага. Давайте яго. Мінус. Мінус один вораг. Можна далей сканцэнтравацца на ёй, таму што броня ёй амаль выбіта. Ёсць атрута. Працягваем атакаваць. Вы, калі ласка, сканцэнтруйцеся на гэтым магістры. Мы такім чынам раздзелімся трошкі. Сабака ўсё яшчэ жывы, але яго яшчэ адзін цік атруты ёсць. Можа быць, ён памрэ ад гэтага. Калі не, то мы адной атакай проста даб'ем яго. Так, дапамагаем тут. Яшчэ одну атаку. Выбіваем поўнасцю фізічную броню. Атакі па магчымасці. Шакуючы удар зноў. Оу. Так. У нас один персонаж амаль помер. Давайте выпьем зелье. Я не ожидаю пропускать сабе досвід, магчыма. Гэтага персонажа паспрабуем спыніць. Яно же фізічная атака, альбо якая? Угу. Можа быть, не атрымаецца фізічную атаку нанесці. Вы же халера. Давайте паспрабуем хотя бы тады стрэлы ўзяць. Вось так. І стрэлы у нас палаючы будуць. Асляпілі, добра. Сабака ўсё яшчэ жывы. Давайте, Фейн. Паскарэнне, калі ласка. І мы зможам... Магчыма, яе дабіць, так? Не, адной атакі не хопіць. Ладно. Один магістр прабіраецца і дабіраецца до нашага чырвонага прынца. Чырвоны прынц у нас больш ваяр, таму яму, ў прынцыпе, нармальна атрымаць пашкоджанне, ён прызвычайны. Нічога новага для яго. Так, тут ёсць. Сабака застаўся. Па сабаку мы проста маланкай бахнем. Ёсць. У прынцыпе, канец амаль бойкі. Застаўся толькі адзін вораг. З мінусаў гэта тое, што чырвоны прынц хутчэй за ўсё ад'едзе. Змагу я неяк палячыцца за яго. Змагу я прынца, не прынца, а гэтага прыкончыць. Магістр да таго, як прынца ўпадзе. Не атрымаецца. Так, якія опцыі ў мяне ёсць? Пакуль не вельмі шмат. Не трапіў увогуле. Вельмі неўдала. І яна выкарыстоўвае свае дзеянні не на тое, каб нападаць. Магістра яна не атакуе, магістр даб'е прынца, так? Магістр вырашыў не атакаваць мяне. Я вельмі яму за гэта ўдзячны. Атрута.
Яшчэ. І... Дабілі. Elf murmurs, stroking her armor as if soothing a wild beast. Цудоўна. It is incomplete and made, it seems, from the vines themselves. Эльф нешта ж мармыча і пагладжвае сваю браню, так быццам бы яна супакойвае дзікую жывёлу. Яна не поўная і быццам бы зробленая з саміх ліан. The spores grieve. They wish only to create, not kill. Споры, як гэта? Грів. Мне падаецца, зараз будзе гэтая хвароба па тыпу, як перакладаюцца пачуцці. Вось. Споры сумуюць. Яны жадаюць толькі ствараць, не забіваць. This is why they grow armor from the vines. Do you see? Гэта за гэтага яны вырошчваюць браню з ліан. Бачыце? Каб абараніць мяне. It's the magisters who destroy. Это магістры, хто знішчаюць, які радзяляюць споры, злуюць іх. Супакойце, магістры атрымалі тое, што яны заслугоўваюць. A sad thing, even so. І нават яшчэ больш сумна. So Споры гэта магія стварэння. forget. Настолькі доўгія, што нават мы, сіоны, Саян. Што такое Саян? Саян. Нашчадкі. Ага. А не, гэта я не ведаю. Я не ведаю гэта. Давайте на вербам пойдзем. Саян. Нашчадак. Нашчадак патомак. Добра. Нават мы нашчадкі забываем. I find them. Я знаходжу іх. Restore the ancestors Спадзяюся, што яны восстановяць старажытнае дрэва, дрэва продкаў, згубленае ў вайне. The magisters Але changed магістры my souls away. кінулі мяне ў ланцугі і выслалі мае споры для навучання. І ў дрэнных руках. She gestures at the entangled corpses. Яна паказвае на трупы усе ў лозах. Зразумеў. То бок атрымліваецца таго, што яны забралі частку яе споры і пачалі даследаваць, і ў выніку дадаследаваліся. Ось, у выніку, як бы, па сутнасці, яна не нападала на карабель, а гэтае самае. Яны самі сябе забілі. А праўда, вельмі моцная зброя. No. You speak like a magister. Блін, Блин, я не тое сказаў, так. Не, ты размаўляеш як магістр. Споры прызначаны для жыцця, не смерці. Броня жывая. І я адчуваю, што яна жадае быць цэлай. Тогда, магчыма, яна сапраўды пачне размаўляць так, як размаўляе дрэва продкаў. Я знайду іх, ну, па тыпу іншыя споры, іх сяброў спор і пабачу. Нагадаць ёй, што яна захрасла на выспе. Это не важно. Мои споры ідуць, і я іду за імі, куды бы мяне не правяла гэтая броня. Вялікі жолуд? Ну, магчыма, дрэва продкаў гэта якраз такі вялікі жолуд. У яго ўпаў вялікі жолуд. Не, пачакай. У яго больш метафізічнае дрэва. Ён нават кажа, што гэта бессэнсоўна шукаць, дзе знаходзіцца вялікі дуб. Так што, можа быць, ён... Ну, у прынцыпе, для яго вялікі дуб можа быць заўгодна, так? Так. Дзякую табе за твою дапамогу. Ты выратаваў сёння не толькі эльфа. Добра. Выглядае, быццам бы дадатковы персонаж, амаль, ну, вось так квест яе хутчыць, быццам бы дадатковы персонаж для нашай паці. Так, давайте оглядим тогда уже, что на корабле есть, раз уж мы на корабле. Целый набор лоз падымаецца з трупа. Праз некаторы момант вы разумееце жудасную праўду. Яны не абвалакваюць труп, але прарастаюць скрозь яго. Сколар, агледзець уважліва гэтай лозы. Нешта наконт... Яны нешта табе нагадваюць. Вітаем этой горай. Просто эльфіка яшчэ не дасягнула ававёркага прасвятлення.
Лозы нагадваюць, маюць вельмі дакладныя прызнакі старой эльфійскай магіі. Той, якой нашчадкі карысталіся, каб стварыць цэлыя лясы. Угу. Так, яшчэ ёсць варыянт містыка, яго таксама паспрабуем. Мы адчуваем дзіўную магію навокал гэтых лоз. Your mind churns, the imagery too chaotic to bring into focus. The incursion ends, leaving you feeling weak and Добра, somehow містик не дапамагае. Мы адчуваем сябе проста аслабленым ад гэтай магіі. А Mines глядзіце. have split the corpse's chest with incredible Яны force. прабілі яму грудную грудзіну. Limbs and nail beds, anchoring it to the Тонкія карані абіваюць яго рукі і... Окей. Карацей, прамацавалі яго поўнасцю да зямлі і прараслі паўсюль. Просто эльфіка... там на гэта я прачытаў. Яны нагадваюць меканідаў. Ну, так, толькі, мне падаецца, гэта занадта складана была бы спасылка з другой гульні на Baldur's Gate 3. З другога Divinity на Baldur's Gate 3 спасылачка, гэта складана. Там вёрка на шкелете котки ездить, так? Так, все нормально. Там вавёрка з чэрапам... У яе чэрап кота, мне падаецца, на галаве, не? Не кота, там нешта яшчэ, чагосьці нейкай іншай жывёлкі. Гэта сір Лора. Это баявая вавёрка сэр Лора. Гэта вельмі важна. У нас вельмі крутая вавёрка, і яна на шкелете кота катаецца. І не пытайце, чаму, просто мы ішлі па лесу і, карацей, да нас прычапілася вавёрка, таму што яна выкарыстоўвае нас як жывы шчыт супраць пагроз, таму што у яе ёсць вельмі важны квест, і яна не будзе тлумачыць нам, які. The vines encircle a rough depression, as if something held there was violently torn free. Угу. Ну добра, ведаеце, я думаю, кранаць. Тут ёсць опцыя крануть, і я не вельмі жадаю кранаць. Потому што не. Гэта не выглядае небяспечным. Не выглядае бяспечным, наадварот. Так. Абяром усё. Можа быць, тут ёсць магчымасць на ніжнюю палубу спусціцца, не? Ока. Забяром. О, спора. Споры, які яна шукала, мне падаецца. Маніфест корабля. Перстёночек. Давайте забираем. И грошки забираем. Ну ладно, паперка так само нормально грошкаў каштуе. Падаецца ўсё. Тут больше не... Ну давайте уже ўсё смеці пазбіраем тут, потому что чаму бы не, правильно? Мы ўсё гэта прадаваць будем. У нас грошай няма, мы бомж. Гэта жабрака зусім. Так. Па-па-па-па-пам. Мне падаецца ўсё. Можа яшчэ паверху палазіць, але мне падаецца, там ні халеры няма. Не, па выглядзе нічога няма. А опцыі лізнуць няма? Не, я не збіраюся. Тым больш, што кранаць ужо, мне падаецца, занадта. Это не тое, што вы жадаеце ўвогуле кранаць. Так. Адпачнем. Цудоўна. Палячыліся усімі. У нас ёсць для перакінеза... У нас перакінез якраз такі ў Фейна, мне падаецца, так? Давайте-ка Фейну персонак і дадзім. Наш першы перстёнак, падаецца. Так, першы перстёнак увогуле на ўсю паці. Возьму сабе. Таму што дадае да перакінеза, і мы якраз такі перакінезам і карыстаемся. То бок ты не лізнуў павука ў храме Шар? Я не памятаю. Я дакладна памятаю, што я Кубара ў Дыскалізіум лізнуў. Вось гэта я памятаю добра.
Просто павука у храме шар. Ты разумееш, што яно было год назад. Тыпу, гэтага у храме шар я быў. Я вельмі складана у мяне праходзіцца Baldur's Gate. Я спадзяюся на... Вось зараз у мяне пачаліся выходныя, і я спадзяюся, я можа быць Baldur's Gate займусь. Сёння ўвогуле план, сёння выходную. Я магу, канешне, доўга стрыміць, але я збіраўся серыю, божухна, чаму я яшчэ серыю кажу? Я збіраўся версію сабраць Disco Elysium новую, і гэта тое, чым я займуся сёння, і плюс яшчэ там шмат дыялогаў на вычатку, і адзін дыялог, які трэба прасунуць, так што я, можа быць, на гэтым сканцэнтруюся, увесь дзень буду займацца гэтым. Усім. Пасля павука у мяне адбіла памяць. Ну, гэта звычайна, калі ты павукоў не лежыце павукоў, у вас памяць потым адбывае. Потым вы і размаўляць яшчэ нармальна не можаце. Мне падаецца, гэта таксама звязана. Дарэчы, так. Мы же шкілет, мы ж не можам лізаць просто так нічога. Па-па-пом. Гэта я, канешне, гэта самы архітэктарскі прадзяўбаўся. Я не прадумаў гэты момант. Мы нічога лізаць не можам. Так, мы тую локацыю закрылі, па сутнасці. Адзінае, што тут засталося, бачыце, вось туды. Мы можам адразу адправіцца да магістраў і у форт, у глыбіню форта адправіцца. Просто дзякуючы пальчаткам тэлепартацыі мы можам усю панцеву сюды перакінуць. Там, дарэчы, эльфійка мёртвая. Вось. Гэта пры жаданні вялікам. Але ў нас яшчэ хапае чаго парабіць у самім форце, таму мы гэтым займемся зараз. Мы не будзем пакідаць гэтае месца. Таксама, дарэчы, можа быць, і сюды бы дацягнуцца атрымалася, то бок можна было бы наверх форта дабрацца. Просто што это небяспечна, вось тут канкрэтна вельмі небяспечна, таму што тут аховы да халеры. Ну ладно, мы туды не пойдзем. Мы ўсё роўна ідзем у форт унутр сам. Трэба паглядзець, які ў нас квест увогуле тут нешта было. Остры камень, а навошта ён? Давайте возьмем камень. Чаму бы не. Мне падаецца, мы ў кагосьці штосьці забралі тут у лагеры, так? Зараз варта было бы захавацца, бо калі так атрымаецца, нас могуць абыскаць. Так, што ў нас агульна па мапе? Сюды мы ўжо хадзілі і тут чысцілі. Сюды мы выходзілі з шарапашкамі, разабраліся. У нас застаецца павыконваць квесты на гэтай лакацыі. Тут яшчэ ёсць з кім паразмаўляць. Вось. Па сутнасці так, давайте, што у нас па квестах? Можна квесты, калі ласка? Збегнуць... 4 реліквіі Ревелона. Насенне моцы. Вось гэта. Яна спрабуе стварыць броню з атручаных спор. Добра, гэта вось якраз таки тое, што вам было. Так, розныя варыянты, як збегчы. Паўстанцы магістры, знайсці іх. Прыдумаць свой шлях, альбо паспрабаваць паразмаўляць з чэлам Аміро. Можа ведаць, як выбрацца з форта. Нам трэба яго будзе вызваліць з клетцы ў грыфа. Мы будзем рабіць усё. Так, Сахейла паспытала, каб мы вызвалілі сябра Аміро. Яго злавілі тут непадалёку. Так. Так, трэба зняць нейкі наш той нашыйнік, які на нас апрануты, зняць сябе. Знайсці Эммі. Эммі гэта сябра сабакі, сабака якога мы сустрэлі тут недалёка, ён дзесьці згубіў Эммі. Так, мы сустрэлі магістра Яраў, яна вельмі шукае нейкага гэтага самага
як мага Криніці, якого кличуть Міго. Сховище Брактуса Рейкса. Угу. Де б яно не було. Гэта на мапі. У іншому регіоні. Ми не можемо його поки побачити. Добре. Компаньйони. Усё, не, розмови сьогодні. Компаньйони у мене. Замість компаньйонів. Компаньйони. Я кажу, горача, я, карацей, трохи плавлюся, і тому... Не, я, в принципі, херню заўсёды несу, так што, падаецца, гарачыня тут ніяк не ўплывае. Моя гісторыя. Это, па сутнасці, просто зрабіць маску сабе, гэта наш асабісты квест нашага персонажа. І просто інфармацыя. Добра. Давайте тады, у нас, па сутнасці, квест ёсць паразмаўляць з тым, хто бачыць Мары. Я не ведаю, як яго. Да яго пойдзем. Ён павінен быць тут. А дзе ён? Гэта ён і ёсць у клетцы? Яны гэта перарабілі? Цікава, цікава. Я-то думаю, чаму эльфійка не ў той бок глядзела? Глядзіце, карацей, эльфійку мы стрэлі вось тут, так? Яна вось тут сядзела і назірала. Назірала яна, як аказваецца, за чэлам у Аміра, за Аміру, чэлам у клетцы, так? Альбо яшчарам, альбо хто гэта ў нас? Эльф у клетцы, так. Вось яна сібіла ўсё яшчэ тут. А дзе тады чэл з марамі? Ён жа тут павінен быць. Чырвоны прынц. Угу. Можа быць, яго можна так. Ім патрэбна вельмі знайсці. Revelation will be, and justified it is too. As certain as the sun, such is my conviction. I will be, then grow beyond being. На березе спіць. Дык няма. Ён тут павінен быць. Яго тут няма. Вось гэтая пляцоўка, ён павінен тут спаць. Нават на мапе адзначана. Яна яго перанеслі кудысьці, альбо што? Альбо яго эльфійка ўжо забіла. Быў. Не, ну так-то быў, мне гэта не дапамагае. Куды ён падзеўся? Можа... Просто ён заўсёды быў зафіксаваны. Раней... Ну, карацей, усё было проста да раней. Ён заўсёды быў там на беразе і сібіла, вось гэтая. Яна сядзела... Блин, вось. Яна сядзела не вось тут, каля гэтай бочкі, так? Яна сядзела вось тут. Вось тут, на гэтым месцы. Вось сюды. Яна садзілася, яна назірала за гэтым чалам. Вельмі дзіўна. Вельмі дзіўна. Так, у нас зараз ёсць заклён для лячэння. Давайте палечым гэтага персонажа, які памірае там. Мы можам яму трошкі дапамагчы. Мы далі яму ўжо супакойваючы, але мы можам яшчэ трошкі працягнуць яго жыццё. Оп, рэгенерацыя. Я зараз павінна яго вылечыць трохі. Калі ён выздараве поўнасцю, падаецца, там будзе дадатковая рэпліка. Ага, гэтага не хапіла. Добра, чакаем кулдауна і лечым яго яшчэ раз. Оп, і яшчэ адзін тик рэгенерацыі, ўсё, яго поўнае здароўе. Угу. Не, чамусьці няма. Раней была цікавая такая штука, можна было прынесці ей для лячэння штосьці, там, нейкае зеле, альбо што. Альбо можна было яго проста палячыць, і ён тады, і тады дадатковая рэпліка з'яўлялася. Ну ладно.
Мене його сапраўды паспела прырэзаць. Справа ў тым, што калі яго прырезае, застаецца кроў, і ён тут застаецца ляжаць. Ну, раней так было. Але як толькі я сюды прыйшоў, яна назірала, адразу глядзела на гэта самае. Унутр гэтага, ну, форта. Ладно, давайте тады, ну, раз такая справа, то спрабуем раскруціць таго, што ёсць. Stingtail. А, вось ён і ёсць. Stingtail, гэта ён і ёсць. Ён вельмі жадае атрымаць... Вось, яна назірала за ім. Вось ён. Вось ён адказ. Перад тым, як цябе заб'юць, калі ласка, а то мы ведаем, як гэта можа скончыцца для цябе. Мне хапае грошай? Не, грошай мне не хапае ні на што. Я магу одну кнігу яго набыць. Пры гэтым ніводная з іх не з'яўляецца вельмі неабходнай. Ачышчае розум, але ў мяне столькі слотаў для заклёнаў няма. Падпаліванне. Падпалівае ўсіх ворагаў, ну, ўсіх персонажаў навокал нас. Пакуль не. І зараз на яго эльфіка нападзе. Вось эльфіка ідзе за ім. Мы трошки яе перашкаджаем. Вось зараз мы, атрымліваецца, запусцілі гэтую сітуацыю па сутнасці сваёй. Вось, яна перамяшаецца сюды зараз. Я зразумеў, яны дадалі вось гэты момант, што ён у лагеры Грыфа спрабуе атрымаць сабе тавар. Ён жа нешта дае пасля лікавання? Не, не памятаю. Ну, раней даваў. Мне, па-моему, нават бясплатны заклён давалі, але потым гэта дакладна прыбралі яшчэ ў Альфе. Just as you're about to address the lizard, the Red Prince bars you with an outstretched arm. Як толькі мы спрабуем звярнуцца да яшчура, чырвоны прынц спыняе нас сваёй выцягнутай рукою. Этот чалавек марнік, я не ведаю, дрімер, як яго... Вербум, ты што мне падкажаш? Дрімер. Летуценнік. Ну, ў прынцыпе, чаму не? Але гэта не зусім тое, гэта той, хто не летуценнік. Не, гэта тут канкрэтна пра мары ў сне, па тыпу. Ён не той, каб бы летуценнік. Спячы, хутчэй за ўсё так, я бы увогуле пераклаў. У мяне яшчэ заўсёды на беразе быў, а той хворы нечаму узнагароджваў. Ну, той хворы, мне падаецца, з таго, што я даў зеле лячэння, яны мяне ўжо ўзнагародзілі, я просто пра гэта забыўся ўжо. Так, чырвоны прынц кажа, гэта чалавек спячы. І... Як ты ведаеш, мне патрэба з ім паразмаўляць. Ты можаш пабыць тут, пакуль я з ім размаўляю. Добра. Гульня? Гульня завісла. Оп, вярнулася. Добра, сказаць яму, што ён мае наш дазвол. Ён смеецца з нашага дазвалення. Ён прымушае спячага ўстаць і звярнуць увагу, які ён робіць у вельмі дзіўнай манеры. Пасля гэтага спячы пачынае жаваць і паглынае вялікую колькасць лістоў друдана перад тым, як трапіць у нейкі стан, падобны на транс. Ён засыпае. Да вашага здзіўлення чырвоны прынц кладзецца і паўтарае. І пасля паўгадзіны яны абуджаюцца і пачынаюць абмяркоўваць, што яны бачылі ў сваіх марах. Чырвоны прынц шчыпле сябе за пераносіцу у вельмі бачным раздражненні перад тым, як разгарнуцца. Так.
Джаберин, я не памятаю. Ну, короче, разгарнуцца ад спячага. Псіхічныя яшчуркі. Карацей, калі вы гуляеце за чырвонага прынца, з-за таго, што мы не можам паглядзець гэта з боку чырвонага прынца, вы літаральна паглыбляецеся ў сон, так? І вы разам з гэтым чэлам спрабуйце пабачыць... Я не памятаю дакладна змест сна, але сутнасць такая. Чырвоны прынц, зараз спойлеры пайдуць па яго сюжэтцы, вось, ну, трохі невялічкі, як бы. Чырвоны прынц, насамрэч, з'яўляецца, ён не проста яго так клічуць. Ён сапраўды прынц. Прынц, якога выгналі з яго зямлі, таму што ён практыкаваў дэманічную магію, якая пад вялікай забаронай увогуле не той, каб уся магія была забаронена, але ён звяртаўся да гэтых самых, да дэманаў. Вось, і ён спрабаваў нейкія веды ад іх атрымаць. Не памятаю дакладна, што ён ад іх спрабаваў атрымаць шчыра. Вось, ён цягнуўся да гэтых, прызываў дэманаў, і ў выніку яго, калі пра гэта даведаліся ў палацы, яго сагналі. Але ён марыць аб, кіраванні імперыяй, у яго вось такі бзік. І ён шукае, вось гэтыя спячыя, гэта па сутнасці, ну, частка іх народа, якія могуць прабіваць скрозь, ну, па тыпу, прадбачыць як будучыню альбо ўвогуле магчымыя падзеі, куды можа прывесці кагосьці. І прынц шукае спосаб, як вярнуць сабе трон свой. І вось якраз такі, як вярнуць сабе трон, ён для гэтага шукаў гэтага спячага, яго шлях прывёў якраз такі на гэтую выспу, на якой ёсць вось гэты якраз такі спячы, адзін з самых... Ну, ён думае, што ён сам магутны, ён дапамог бы яму. Толькі дапамогу ён не даў яму зараз. Ён дапамог яму толькі крыху, таму што яму не хапае для таго, каб далей працягваць, ну, у лепшы транс трапіць. Яму патрэбны апельсінчыкі, асабістыя апельсінчыкі. І апельсінчыкі, насамрэч, гэта спосаб, як па гэтай выспе хаваюць наркату. Вось, то бок бяруць па тыпу кажару проста апельсіны, напіхваюць унутр, ну, трошкі іх надаразаюць, і унутр напіхваюць шмат мясовай нейкай раслінкі, якая наркатычная. І вось без гэтага наркотыка гэты спячы не зможа дапамагчы чырвонаму прынцу. І ў гэтым зараз, у прынцыпе, нас сюды і павядзе хутчэй за ўсё гісторыя, калі яны нешта не змянілі, таму што ўсё можа нахрен зараз... Можа, я магу сказаць проста адмена, і гісторыя зусім аб іншым пойдзе, таму што, па-першае, мы не гуляем за чырвонага прынца, а па-другое, мы яшчэ і у такой сітуацыі вельмі дзіўнай, калі я расказваю вам тое, што было актуальна ў раннім доступе і на ранніх этапах гульні, калі яна толькі выпусцена была. Калі я гляджу стрым, мне так хочацца пагуляць, ну... Як бы... Я бы не рэкамендаваў гэтага рабіць на працы, шчыра. Так, добра. Сказаць яму, што у нас так выпадкова атрымалася пачуць трохі невялічкія кавалкі мудрасці, якімі яны абменьваліся. Вы атрымліваеце ў адказ, вы атрымліваеце знішчаючы погляд. Вельмі заслугоўваючы кавалак сарказму, ну, трошкі заслугоўваючы заслужанага сарказму, мне так падаецца. Але... Нягледзячы на тое, што гэты Stingtail можа быць... Так, звычайна... Maybe a less than stellar specimen in the firmament of dreamers. А ё-моё, ён так размаўляе. Ну, карацей, ён незадаволены результатамі. Як вызначаецца... Добра, добра. І ты не на выдалінцы, ну, нават на выдалінцы не вельмі рэкамендую. Праца ўсё ж такі праца, трэба працу працаваць, рэчы рабіць. Ну, калі яе хапае, па тыпу, бывае такое, што і праца не тое, каб шмат. Гэтае самае. Я зараз нагадаў той кавалак, які я вам не распавёў. Тое, што зараз адбываецца яшчэ, нашага чырвонага прынца пераследуе дом ценяў. Увогуле у яшураў, увогуле ў іх імперыі ёсць розныя дамы, і дамы, скажам так, літаральна вельмі адрозніваюцца па сваёй структуры, і гэта па сутнасці як вельмі каставая сістэма, скажам так. Вось яны па сутнасці ў каставай сістэме, і ёсць дом, напрыклад, спячых. Вось, і вось гэты чэл з касты спячых.
Вось, і яны якраз таки могуць, і яны атрымліваюць іх каста, яшчэ і дае ім, ну, скажем так, іх дом дае нейкія бонусы таму, што яны, па сутнасці, як бы нарадзіліся з пэўнымі талентамі. Ёсць дом ценяў, які увогуле большасць, наколькі памятаю па лору, дом ценяў не той, каб шмат хто увогуле ведае пра яго існаванне. Дом ценяў, літаральна дом ценяў. Вось, чырвоны прынц пра іх існаванне ведае, але яны ўсё роўна для яго загадка. Вялікая таямніца. Вось, і атрымліваецца гэты дом ценяў якраз такі зараз. Вось, я нават і кажа, у прынцыпе, што мне як вызначылася, за мяне пераследуе вораг, аб існаванні якога я нават не быў упэўнены, што ён ёсць. Пакрыты таямніцамі дом ценяў. Аднак спячыя на маім баку. Яны бачаць мяне на троне. Спытаць, ці яго трон заслугоўвае асасінаў, ну, забойцаў, якія да гэтага далучаюцца. Вядома, што як это каштуе тако. Я быў народжаны з абяцаннем імперыі, і гэта абяцанне, якое будзе выканана. Але каб выканаць яго, я павінен знайсці яшчэ аднаго спячага, больш дасведчанага і больш дасведчанага ў шляхах у падарожжы ў сусвеце мар. Яе клічуць Бахара, і яна знаходзіцца ў балотах на ўсход ад форта. Трэба збегчы адсюль і накіравацца туды як мага хутчэй. Цікава. Цікавы самы момант якраз такі у тым, што спячага для таго, каб атрымаць, ну, калі вы гуляеце за чырвонага прынца, каб атрымаць прадказанне за спячага, вы павінны здабыць яму спачатку наркотык. Вы абавязаны гэта зрабіць. У гэтым як бы і канфлікт атрымліваецца. Калі вы гуляеце за чырвонага прынца, і хтосьці з вас, ну, калі у вас некалькі людзей гуляе, і хтосьці ў паці бярэ Сібілу, пачакайце, не Сібілу, а Сахейру, як яна там? Сібіла, вось. Дык вось, калі хтосьці бярэ ў паці Сібілу і хутка выконвае квест, вы, як чырвоны прынц, не можете працягваць свой. Ну, як мінімум, вы не атрымліваеце досвед за вось гэтага чэла. Таму што, па сутнасці, пакуль вы робіце некалькі дзеянняў, вы можете ні халеры не атрымаць. Да рэчы, вось зараз, можа быць, мы ад яго квеста атрымаем. Я быў так блізка. Спытаць, што ён мае на ўвазе. Блізка да чаго? Так блізка да Мары. Прайшло шмат часу, ты не зразумееш. Калі ласка, пакіньце мяне. І мы прервалі яго сон. Ну, добра. Кажа, о Джахейру і Сібілу. Штосьці у іх ёсць агульнае, шчыра скажу. Так, вось гэты вязень Аміро. Пакінь яго. І не прымушай мяне паўтараць гэта. Слухайце, я магу вам дапамагчы, калі вы толькі... Ой, заваліся, эльф. Так, спытаць, чаму сказаць, што гэты эльф выглядае вельмі паранены, і вы спытаць, чаму ён яго тут трымаюць. Гэты блазан, я злавіў яго, пакуль ён краў з кухні. І ён усё яшчэ не сказаў, куды ён падзеў мае прыпасы. Выглядае так, быццам бы sound like someone you'd let off with a slap on the wrist. Ты думаешь, што я магу проста яго так лёгка адпусціць? Што ж ён скраў такое? Прыпасы. Гэтую самую скрыню з ежай. Ну, як так. Карацей, скажу, што скрыню, таму што нешта слова не прыходзіць. Бокс, крейт не прыходзіць у галаву. Калі дакладна апельсіны. І ён робіць.
Мы паразмаўляем, ён альбо скажа, альбо ён памрэ, нічога не сказаўшы. Зрабі дамову. Мы знойдзем скрадзеныя прыпасы і грыф вызваліць Аміру. All I want is my supplies. Усё, што я жадаю, гэта мае прыпасы. Found die in a gutter instead of my kitchen. Bring back my crate, and you got yourself a deal. Угу. Усё, што я жадаю, гэта мае прыпасы. Я буду шчаслівы... Я не супраць, каб гэты блазан помер у гэтым самым, у сточнай канаве, гатар, по-моему, гэта так, замест маёй кухні. Каля ласка, прынясі маю скрыню, і мы дамовіліся. Так, цікава. Мне одна цікавая рэч. Я магу яго палячыць і пры гэтым не разлаваць грыфа. Don't fiddle with the rats. And don't make me Мгм. say it twice. Не рабі нічога з гэтым пацуком і не прымушай мяне паўтараць гэта 2 разы. Уже позна, і рэгенерацыя ўжо на ім. Perhaps if those bleeding Я толькі один раз спрацавала лячэнне, і потым закон зняўся. Окей. Ну, пра апельсінкі я вам ужо праспойлерыў. Вы ведаеце, што насамрэч гэта наркотык. Там у апельсінках хаваюць наркотык, то бок апельсінкі самі не наркотык, а ўнутры знаходзяцца. Так, оп. І мы на кухню такія. Оп. Я гэтага не памятаю. А што тут пад ёй? По-мойму, гэта была трэніровачная нейкая бойка. Так, это двойку, якую яны не адразу дадалі. Тут нам распавядуць трошки пра асноўны канфлікт паміж персанажамі. Калі вы гуляеце яшчэ... Давайте так, я зараз... Гэта як бы, ну, спойлер, але вельмі важная механіка ў гульне, пад якую вы калі не жадалі яе атрымаць, вы раптоўна сабе атрымліваеце і можете быць трохі незадаволенымі гэтым. Вось. Карацей, калі вы гуляеце ў некалькі чалавек, у вас некалькі чалавек у гэтай гульне, то бачыце, у мяне карона вось такая на мне. Вось. Гэта персанажы, якія могуць, ну, у іх вялікая будучыня перад імі, скажем так, ляжыць. Яны абраныя. Вось. І гэта гульцы. То бок, ну, калі гулец гуляе, то гэта абраны па сутнасці. Зараз у нашай паці толькі адзін абраны, то бок Фейн. Вось. Але глядзіце, якая справа. Мы як бы адзін абраны. Калі у вас некалькі гульцоў, у вас некалькі абраны. Але пераможцай і сапраўды выканае свой лёс можа толькі адзін. Вы не можете быць, ну, толпою абраных, скажем так. Вось. І, по-моему, вось гэтая лакацыя якраз такі яны нешта ведаюць пра наше прызначэнне. Вось гэтая жанчына рагатая. Вось. Які прыкалдэс, калі вы прыходзіце сюды групоўкай, то вы пачынаеце бойку PvP-шную рамптоўна паміж усімі вашымі персанажамі, ну, якія гульцам належаць. Вось, за тое, каб, ну, просто по тыпу выпрабавання, скажем так, сілай. Вось. Пры гэтым вы можете дамовіцца просто змагацца групай супраць, ну, просто NPC-шек. Вось такая прыкладная сітуацыя. Ты прыходзіш змагацца, ты прыходзіш даказаць, ну, паказаць сябе. Ты можаш паказаць, што ты, як гэта, вожсі забыўся. Можа быць толькі адзін, і у цябе ёсць толькі адзін шанец. Так, давайте захоўваемся яшчэ раз. Там можа быць занадта складана для нас бойка. Што яна мае на ўвазе, што мы тут будзем даказваць? Што даказаць, што ты, ну, по тыпу адзіны, тыпу абраны. Абраны чаго? Неважно. Абраны ні такога не пытае. Давайте, будзем змагацца. Пераможаш ты альбо прайграеш, ты не будзеш змагацца больш, чым адзін раз. Вось. Сказаць, што бліжэйшая групоўка каля нас, яна з намі до нас далучыцца, яны будуць пад нашым кіраваннем. Вось. Я магу не пацянуць зараз гэтую бойку, таму што яны... ну яны 3-го ўзроўня, я 2-го.
Хутчэй за ўсё, гэта вельмі, калі што, іх столькі ж колькі нас, але яны добра падрыхтаваныя, то бок у іх шмат заклёнаў, яны добра апранутыя, і, ну, праблемныя, карацей. Вось. Мы можам, у прынцыпе, іх перамагчы, але я памятаю, што мы абралі як панці ўсё ж такі... Спачатку хтосьці нас уцягнуў з нашай панці, у нас у бойку усе супраць усіх, то бок, ну, мы адзін аднаго перамагалі. Вось. Але ёсць варыянт, калі вы змагаецеся панці супраць вось гэтай групоўкі. То бок, ну, вы калі абраныя, вось, усе тут такая толпа абраных, вы можете, у прынцыпе, самі змагацца. Бойка была складаная, нягледзячы на тое, што мы ўжо былі падсабраны. З іншага боку, мы гулялі на больш высокай складанасці, так што тут як бы пад пытаннічкам яшчэ. Я магу вось сюды забрацца за 2 пункта дзеяння, так за 1 пункт дзеяння тут не забяруся. Плюс 30 пашкоджанняў адсоткаў. Цудоўна. Трэба разбягацца, вельмі важна, таму што ў іх ёсць атакі па плошчы. І вось тая на вяршыні вось гэтая, яна даволі непрыемная. Я памятаю, што мы забегалі ўвогуле за сцену і цягнулі іх вось сюды, каб можна было прасцей змагацца. Ну ладно. Памятаю, як памятаю. Оп. Ослепили нам Ифана. І магу я баф на ўсіх накласці? Так, адразу на ўсіх. Лячэнне і рэгенерацыю пакуль можа рана кідаць. Давайте вось на гэтага паскоранага. Адразу льдзінуўся. Броня накладзена, якой у нас пакуль няма. І вось оно кінула адразу у нас ва ўсіх. Так. Ці магу я рывок які зрабіць, не? Што да гэта броня? Фізічную дае, так? Падняць шчыты, трансфізічную, 8 магічнай. Могу я дотягнуться? Не могу. Давайте тогда подойдем максимально, как можем. Так само бафнул усіх. Ифан, ты ослеплены, так? Что ты можешь яшчэ? Камень? Не, ён не бачыць куды. Добра. Па сутнасці, ён нічога не можа рабіць тады. У яго статус калі знікне? Не, он неадназначны. Я спадзяюся, што толькі на один ход. Так, знік. Добра, толькі на один ход. Атака па магчымасці, ён дабягае да нашай дзяўчынкі. Добра. Не магу я кагосьці з вас атруціць ужо. Я кіну 1 сюды і 2 сюды. О, блин, я подпалил яе. Не, Лоис. Лоис у полымі. Ау. Атруцілі гэтага персонажа, цудоўна. Скрутак на лячэнне. Кідаем на Лоис. Атрута на Ифана. І яшчэ стрела. Так. Мы кінем лячэнне на Ифана, бо яго актыўна страляюць зараз. Трэба вынесці як мага хутчэй хаця б аднаго. Гэта спрасціць нам жыццё. А сюды мы кінем вады, каб мы ў полымі не былі. Оп, і закрылі сабе ад атакі. Блин, лячэнне, вось узгадаў, чаму мы ад яе збегалі, таму што яна яшчэ лячыць можа.
Так, гэтага пракінулі. Цудоўна. І падымаем шчыт. Вярнулі сабе частку абароны. Ці магу я неяк паўплываць? Занадта далёка. Ой, блин, просто продёбанная атака. Ну, ё-моё. Давайте хотя бы так. Опс. Выбух. Ладно. Так, ты. Давайте просто протягивать дальнобойными атаками. Можно у таго яшчэ трапіць. І паспрабаваць яго дабіць. Давайте. Атрута. На гэтага таксама атруту. І ўсё, у нас на больше не хопіць тут. Лоіс. Лоіс вельмі балюча б'юць. У Лоіс няма хутчэй за ўсё ніякіх лячэнняў. А, не, ёсць. Ёсць банашкі з лячэннем. А вот маленькие. Это ж Лоіс усё? А, гэта у Фейна ляжыць. Ну ладно, тут цудоўныя у нас кішэнькі ёсць. Давайте выпьем. Что за холера? Лоис? А чаму я не могу целиться ничего? Лоис? Я не разумею. Ладно, давайте вернем. Я не могу нічого і рабіць. Я могу толькі скончыць ход. Пры гэтым яна ніяк не спынена. Что за холера? Вось, атака прайшла. Во, отпустила нарэшце. Ладно. Давайте выйдем з гэтай локацыі. Вось так. Колькі яна патрабуе? 2. Блин. А у нас броні няма ніякай. Няўжо я не могу... Оп, выпили. Все, не, нормально. Мы с кишени у Фейна выпили лечение. Цудоўна. Ці можем мы... Что нам тут? Давайте шчыт кинем. Стан ёсць. Цудоўна. І полумем дыхнем. На... Гэта ўжо і так гарыць. А, ён разагрэты толькі. Давайте полумем дыхнем. Зараз ён палае. Цудоўна. І сябе ўмацуем. На усялякі выпадак. Так, гэты хлопча у нас запаволены. І ў полумі. У яго яшчэ хопіць на атаку, так? Так, капіла на атаку по Фейну. Мы пазбавімся як мінімум ад аднаго ворага тады. Што значыць міма? Ёсць мінус 1 вораг. Мы паднялі яшчэ і ўзроўні. Усе паднялі ўзроўні, і мы вярнулі сабе ўсё здароўе. Зараз аж мурэнна. Гэта ачмурэнейша просто атрымалася, мне вельмі падабаецца. Так, раз ужо ўзровень, то тады мы персонажа адчыняем. Не, гэта панель крафта, а дзе тут персонаж? Інвентар, вось он. Так. А чаму мы на... А, у нас, дзякуючы заклёну, па крыху вышэй на ўсё. Що што залежыць? Можа памяць яму падняць. 1 пункт, 1 слот. У яго памяць... У нас памяці пакуль не хапае нормально забіраць усё, што мы жадаем, так што 1 у памяць і 1 у інтэлект. Добра. Піракінез у нас 2, геамансія 2. У прынцыпе, няблага і так. Давайте на піракінез 1 кинем.
Это дзякуючы персонку, у нас зараз плюс 1 ёсць. Што мы яшчэ? О, у нас яшчэ дадаўся... Мірных здольнасцяў у нас не з'явілася ад гэтага, але у нас ёсць таленты, і мы можам сабе абраць на 3-м узроўні. Дадатковыя пункты ва ўсім. О, блин, гэта надоўга. Амбідекстер. Можна выкарыстоўваць хутчэй скруткі і гранаты. Адсоткавы шанс, што вы пасля таго, як стрэліце асабістай стралой, і вы яе вернеце. Неблага. Дадатковы яшчэ пункт атрыбутаў. Вельмі хутка. Адзін раз за бой, калі вораг спрабуе вас забіць. Combat Kid. Гэта не было. Гэта здольнасць дазволіць вам вярнуцца да жыцця з 20% здароўя. Калі вы памрэце і вас падымуць у бойцы, вам зноў даступна будзе гэтая здольнасць. То бок, ну, адзін раз падняцца за бойку. Здольнасць Дэман. У вас ёсць на 15% больш супраціўлення агню, але у вас 15% гэта самае. Якраз такі менш супраціўлення супраць вады. Дадаткова максімальнае супраціўленне агню падымаецца да 10. Не да 10, а на 10. Адшоткавы гэта калі адсотак верагоднасці хедшоту? Так. Там літаральна, ну, я просто читаю по типу трошки наперад і перакладаю пасля таго. Типу, я читаю наперад, але прагаворваю яшчэ тое, што было раней, так? Таму што патрэбна у ідэале ў ангельскай чытаць увесь сказ перад тым, як перакладаць. І калі сказ складаны, то гэта дакладна неабходна рабіць. Я читаю вось гэта. Arrow recovery gives 33% chance to recover a special arrow after shooting it. І калі я чытаў 33% шанец, я насамрэч чытаў яшчэ наперадзе вось гэты сказ, дзе вы страляць па тыпу шутінг. І ангельская шутінг у выніку наклалася на адсотак. Ад шутінг. Адшотак. Так. Цікава даволі. Зніжэнне кошта заклёна, калі вы як гэта, прывязанасць да элементаў. Калі вы стаіце, напрыклад, у агне, то усе заклёны агня на 1 пункт дзеяння менш. Ачмурэнна. Так. Лёгка збягаць з боек. Гэта для па тыпу гераічнага, мне падаецца, вельмі карысная штука. Дыстанцыя здольнасцяў і скруткаў на 2 метры падвышаецца. То бок, ну, мы можам далей страляць. Добра. Больш моцныя эфекты ад ежы і зелляў. Glass Cannon. Вы пачынаеце кожную сваю бойку з максімальным запасам пунктаў дзеяння, але броня і магічна і фізічна не абароніць вас ад статусаў. Вельмі небяспечная здольнасць, я скажу. Так. Пакуль вы крадзеце, ваша атака падвышаецца на 40%. Таксама зніжае кошт увахода ў небачнасць на 1 пункт дзеяння. То бок, ну, магчымасць хавацца і больш эфектыўным быць. О, гарачыя галовы. Калі у вас максімальны запас здароўя, у вас з'яўляецца на 10% больш крыта і на 10% больш трапнасці. Добра. Вось гэта яшчэ ліч. Вы лечыцеся, калі стаіце ў крыві. Я памятаю, мы вельмі актыўна гэтым карысталіся, таму што, па сутнасці, самае ачмурэннае вось гэта ліч, яно працуе для якраз такі ваяра, які не фейн, мы зараз за фейна, так? Вы, па сутнасці, вас б'юць, з вас вылетае кроў, вы лечыцеся назад. У пачатку ён лечыць на вельмі вялікую колькасць, і у пачатку гэта вельмі моцная здольнасць. Вельмі файна. Так, жывая броня дадае 35% усяго лячэння, якое вы атрымаеце ад здольнасцях альбо зелляў. Fall healing you receive by skills or consumes to your magic armor. Вы атрымліваеце... Цікава, я такую не памятаю. Карацей, калі вы лечыцеся, ваша магічная броня таксама восстанавливаецца.
Это даволі файна, але не можа быць не на гэтым этапе, таму што у нас ну не тое каб часта мы лечымся. Не, ну в прынцыпе, ну неблага. Адзінокі воўк, на жаль, гэта не для нашага геймплея зараз, не буду ўжо нават узгадваць. Мнемонік, дадатковыя 3 пункта ў вашу памяць дае. Так. Атакі па магчымасці, дык атакі па магчымасці, мне падаецца, ўжо ёсць, ну ладно. Так, мастер парыравання, ух, тут да халеры. Дае ўсім вашим магічным здольнасцям крытычны шанец раўны вашаму шансу крыта. Ага, то бок наши заклёны не маюць верагоднасці крыта, але мы можам у выніку крытаваць. Просто у нас крыт пакуль нізкі вельмі. Пакуль не вельмі мае сэнс. Далей кідаць гранаты. Это такое сабе. Некаторыя здольнасці ваши не блокируются магічнай альбо фізічнай бранёй, а іх даўжыня працягваецца на один ход. Так. Падпальванне, атрута, крываток, некраполымя, я такога не памятаю ўвогуле. Вось, атрута, гэта, кіслата, задыхацца, так, бла-бла-бла-бла-бла. Ну, карацей, амаль усе статусы, якія можна толькі накладваць. Ну, самыя, усе дакладна усе базовыя. Хутчэй статусы здымаюцца з вас, нават пазітыўныя. Блин. Вот и раш, карацей, спяшаемся. Подвышая ваше восстановление, максимальный запас пунктов дзення на 1, калі ваше здароўе менш за 50. Адсоткаў, у сэнсе. Мне падабаецца гэтае вяртанне да жыцця. Я возьму яго. Ну, типу, яно можа быць зараз не вельмі актуальна, але я яго возьму. Для Фейна конкретно. Потым мы яшчэ падумаем. Так, тут у нас можна моц і канституцыя. Пакуль абіраем літаральна так, по аднаму туды-туды. У нас здольнасць геамансера, але мы яго робім больш ваярам, правильно? У адной руцэ. Больш пашкоджанняў ад любой, ну, больш дакладнасці і больш пашкоджанняў. А Warfare гэта у нас фізічныя атакі любыя наносяць на 15% больш пашкоджанняў. Добра, давайте яму просто валоданне зброі. Мы яшчэ не ўпэўнены, можа мы яму шчыт прыбяром потым. Не, давайте пакуль возьмем. У адной руцэ. Можна ж потым пераразмяркоўваць іх бесплатно, правильно? Так, вось яму мы, дарэчы, возьмем ліч, каб ён у вадзе лячыўся, у крыві лічыўся ў вадзе. Так, тут у нас чисты інтэлект. Я нават 2 кінуў інтэлект зараз. Оу. Блин, а я магу адмяніць зараз? Не, толькі калі загружуся. Блин, мне бы памяць ёй даць. Давайте адразу ёй возьмем здольнасць на памяць. Гідрасафіст возьмем. І я возьму на памяць. Тут была. Я так вырашыў гэта. Мнемонік, вось. 3 дадатковых пунктаў памяці. Яна у нас будзе швейцарскі ножик па заклёнах. У асноўным на магіі і лячэнні, падтрымкі рознай. Так, вось з табой паскладаней будзе, Іфан. У яго, вось яна. Я возьму увогуле вось сюды 2 пункты закінуў у, як гэта, фінес. Гэта, карацей, па тыпу спрытнасці, толькі не спрытнасць. Геамансер паляўнічы. Падвышае бонусы, калі вы атакуеце зверху. І гэта крыты. Ага, падвышаем крыт і як далёка мы можам хадзіць. Цудоўна, в прынцыпе, няблага. Што такое лідар? Дае бонусы ўсім хаўруснікам на дыстанцыі 8 метраў. Ухіленне і ўсе рэзісты.
Цікаво. Вось гэта я памятаю, даволі цікавая. Зараз не вельмі моцна, але потым можа быць вельмі карыснай здольнасцю вяртаць сабе частку абароны, калі брані, калі вы выходзіце са статусаў. То бок, калі вас застанелі або замарозілі, вы вяртаеце сабе частку магічнай брані, а калі вы і частку фізічнай, калі вас апракінулі альбо у камень пераўтварылі. Так, давайте пакуль вось гэтае перасоўванне. Мне вельмі падабаецца. Як гучыць? Далей будзем бегаць. У яго свае нейкія. Дак-дак-гус. Я гэтага не памятаю. Давайте паглядзім. У яго свой набор. Гэта у нас было. Амбідекстер. А вяртанне стрэлаў можна яму ўзяць. Можна ухіляцца да так па магчымасці. Добра, ладно. Элементальны рэйнджер. Страляецца стрэл, будзе накладваць дадатковы бонус элементальнага пашкоджання ў залежнасці ад таго, на якой паверхні ваша цель стаіць. Гэта добра ў некаторых выпадках і дрэнна ў іншых. Я не вельмі ўпэўнены. Это у нас усё было. Гэта ўсё бачылі. Так, гэта пакуль усё было. Один ход бесплатнага перасоўвання на у бойцы. На кожны ход мы маем па аднаму пункту бесплатнага перасоўвання. Гэта моцна. Мне падаецца, можна ўзяць. Быць больш гэтым самым мабільным, скажем так. Добра, вяртаемся да хадоў, мы палепшыліся. Давайте зробім асабістае захаванне. Літаральна проста новае. Так, тут паскордзіся і пракінемся мёртвым. Гэта лёгка рабіць, таму што мы undead. О, не. Конец ходу. Так, нам собака гэтага атрымаецца. Блин, неяк трошки неудала. Я могу паспрабаваць адысці і не забіць сябе, а? Трапіў. Адбеглі і паспрабуем зараз скінуць усё на яго. Вось так. Можа быць, нават замарозім яго. Серлора, вы бачыце? Это я не вельмі ждаў вам нашкодзіць. І пакуль яшчэ ёсць один пункт дзеяння, я вып'ю яшчэ одну зелье. Конец хода. Чырвоны прынц атрымлівае ў сябе атакі, усе ад гэтай. Давайте пробежимся. И яшчэ пробежимся. Оп, выпили кровушки. Чапіся. Ау. Давайте, можа, яе ратаваць. Давайте, у нас есть стрелы. Отрушенная стрела. А, яна по площади бье, так? Не, давайте просто, может, базовыми атаками. Может быть, так настреляем без такого. Фейн. Все нормально. Час вертаться. О, я придумал. Телепортация тебе вот сюда. Скористалися. Забыўся, что у меня телепортация есть. Собака гэтага таксама атакуем. Телепортация дазваляе перасунуць ворага куды пажадаеш. Вы нікуды ні халеры мне зрабіць не можа. Подняла броню сабе. Подпалила яшчэ сябе. Ты можаш нейкім чынам спыніць яго? Так, ён шакаваны. А шакаваны, які... Што гэта статус дае?
Менш пунктаў дзеяння, менш пунктаў дзеяння вяртаецца, горш ухіляецца. Блін, яго бы запаволіць, а не гэта вось усё. Ну ладно. Можа быць, зараз шакаваць атрымаецца. Не? Не атрымалася. Упс. Так. Запаволілі яе, наколькі памятаю, яна не зможа збегчы нікуды, так? Хуткасць на 100% зніжана. Падабаецца. Так. А ты, калі ласка, гэтага сабаку спыні. Усё добра даволі атрымліваецца пакуль. Цудоўна. Пунктаў дзеяння ў нас не хопіць. Давайте падымем у настрой усім. Ён натрушаны і хутчэй за ўсё памрэ там. Добра. Працягваем накидывать. Накладывая. На кого? На собаку. Оу. Собака ж зараз побежит, так? О, блин, мне принца вырубили. Мне принца вырубили. Так. Можно кастовать его колелоска на принца? А чему я не могу? Ось червоний принц. Добре. Принц пошкоджений. Ми на його регенерацію накинем. Я не зауважу, як мені принца винесли. А прокинем зараз эту магічку. Мінус яна. Собака. Мінус. Теперь могли. Блин, я одно противбал. Верите, что яшчэ карыснае было бы зрабіць? Ну, я уже не буду для гэтага біцца яшчэ раз. Глядзіце, карацей, усе прадметы, якія на іх былі, іх можна было сабраць. То бок, калі вы вось як забіваў у тым жа парадку, я мог бы атрымаць сабе ўвесь лут з іх. You may yet be the one. You prove yourself again and again and again. A warrior traveling the path of the one should not be collared like a pet. I suggest you see the Tinkerer. You are capable of so much. Так, мы можем брать себе узнагароду. Так. Лайфстил. Это на что? Палочка на лайфстил. Цудоўна. Магічная зброя. Блин, это... Блин, оно неблагое. Неблагое. Альбо броню себе просто взять. Броня для ухиления. Мне падаецца, гэтыя вось штанцы мы возьмем насамрэч. Нягледзячы на тое, што яны даюць не шмат у параўнанні з іншымі, але іх апрануць можа любы з нашых увогуле і даюць, ну яны больш даюць, чым ёсць, і пры гэтым у нас ва ўсіх ёсць верхняя вопратка, а ніжняя і па тыпу штанцоў нармальных у нас нікога няма. Адэкватных. Я думаю, яе ўзяць. Альбо зброю ўсё ж такі. Не, давайте штанцы. Нехай буде. Это штанцы. Так. Ну, вось у нас ва ўсіх літаральна лухта нейкая апранута. Ну, у майтках бегаем. Ды вось, хтосьці ўвогуле без майткоў, напрыклад, прынц. Так, я насамрэч, можа, ёй дам. У яе нават верхняй... О, для яе верхняй вопраткі то нармальна няма. А, я не туды, не ў той слот глядзеў, гэта трошкі іншае. Ну так, па сутнасці майткі ва ўсіх. Так, ва ўсіх майткі, акрамя Фейна. Ну, Фейна мы файна апранаем, ён там так, у яго такое імя, дакладна вось за гэтага.
У прынцыпе, у нас усё добра. Абутка няма у нас у прынца. Усяго. Няхай пойдзе. The one will arrive in time. Так. У яе хоць якая магічная броня з'явілася зараз, а то дагэтуль было ні аб чым. І у яе шанец ухілення з'явіўся, дзякуючы ёй жа. У астатніх таксама ні халеры няма. Добра, нам яшчэ апранацца шчыра. Калі б мы зараз з іх усё падабралі, то у нас было б усё прасцей. Ну ладно, я ўжо не буду гэта рабіць там. І мне, па-моему, не дайдуць спусціцца. Tell me, what is your strategy in battle? Так, у чым наша стратегія ў бойцы? Мы змагаемся не так, як астатнія. Наши секреты з нами застануцца. Sparkle as he grins, showing strong white teeth beneath his beard. I will keep my eye on you. Мне ж не пусцяць уніз, так, зараз? You were decent in the arena. Не магу туды трапіць? You may yet be a warrior traveling the path. Не, нельга. I'm the only one with a champion of Footjoy. Так, мне нельга туды, на жаль, спусціцца. Альбо, пачакайце-ка. Ці працуе тэлепартацыя? Так. Не, хутчэй за ўсё не дасць. Нідзе. Карацей, трошкі шкада, у іх добры лут. Я іх целы ўжо прыбраныя, так што, ў прынцыпе, позна. Па выглядзе. Так, ну па выглядзе там нічога няма. Вось. І карацей, гэта былі мае піньяты для лута, ачмурэныя пра факт, гэтага я ўжо забыўся. Пачакайце-ка, у мяне частка бойкі ёсць. Давайте загрузімся. У мяне ёсць у сярэдзіне бойкі. Вось, у мяне ў сярэдзіне бойкі ёсць. Трэба абураць іх перад гэтым. Гэта мы ўжо, калі атрымліваецца ўзроўні паднялі, мы можам сабраць трошкі лута. Я толькі ўсё яшчэ не разумею, як мой прынц тады помер. Таму што неяк ён хутенька ад'ехаў. За фэйна я, дарэчы, зараз наадварот скончваць не буду. Я не буду прыкідвацца мёртвым, таму што мы можам і так забіць гэтага чэла. Тут я адбягу, як адбягаў. Заморозім гэтага сабаку. Лутагоблін гэта назаўсёды. Гэта не лечыцца. Я... Ніводны спецыяліст вам гэтым не дапаможа. Калі вы лутагоблін, ну ўсё. Да. Это на ўсё жыццё. Так, чырвоны прынц. Ну вось у гэты момант яму, падаецца, і накідалі. Бяжы чырвоны прынц насамрэч за лутам. Іх нельга лутаць. Яны прыбралі гэта. Ах вы ж. Просто вось гэтыя палачкі ў іх даволі моцныя. То бок, ну вось гэта ўсё. Я лут, на жаль, на іх не паглядзець не магу. Ну так. Блін, раней дакладна было. Я памятаю, што мы для гэтага спецыяльна сюды і лезлі. Ну, таму што гэта месца, у якім можна добра... Ладно. Эх, халера. Гульня продуманая. Это было літаральна просто піньянты для лута, і гэта быў адзін з найлепшых лутаў, які вы маглі ўвогуле ва ўсім форце атрымаць. Асабіста, калі вы гуляеце на высокай складанасці, то там зброю, якую вы унікальныя зброі ёсць, якія вы так просто не атрымаеце нідзе. Зараз ужо не актуальна. Дарэчы, я просто памятаю, наколькі яны нам складаныя былі, але мы гулялі альбо на максімальнай складанасці, альбо на нейкай высокай. Вось. Там было ўсё вельмі прадумана, то бок гэтая бойка, мы да яе рыхтаваліся вельмі доўга. Ну да ладно. У любым выпадку я выканаў гэтую ж задачу, правильно? Яна ж мне залічыла. Небора the Blacksmith. Ага, з-за таго, што мы перамаглі на арэне, нам могуць зняць наш нашыйнік.
Вось яна хутчэй за ўсё. Што цікава, у мяне не самая моцная так-то гэтая самая здольнасць, ну, у Фейна. Просто я не памятаю, падаецца, ну, вядома, калі у вас 4 чалавекі, ну, усе гульцы, то, па сутнасці, вы здымаеце нашыйнік каму заўгодна, ну, тыпу, як пашасціць. Ну, вось. Увогуле у нас было так, што ўсе, як толькі гэты квест быў выкананы, усе на пераганкі пабеглі да кузнеца, ну, акрамя мяне. Потому что я не прочитал квест до конца, я у диалоге яшчэ удзельнічаў. А яны уже побегли к карте и выконали квест и сняли себе нашийники. Потому что только один человек может снять. Это ты, это сапраўды ты. Покажи им, так? Ну, здзівіцца і спытаць, што яна мае на ўвазе. Ты же чэмпіён, так? Ты же можа быць абраным. Угу. Так, мы чэмпіён. Яна амаль плача, калі гэта кажа. Тады ты наша найлепшая надзея. Ты, магчыма, можаш стаць сапраўдным. Што яна мае на ўвазе? Што значыць быць абраным? Яна азіраецца навокал і правярае, каб ці ніхто не паслухоўвае, і падніжае свой голас. Это будзе значыць усё. Абраны дакажаш, што ён вышэй за ўсіх астатніх. Абраны стане святым. Ты, магчыма, той, хто нас усіх выратуе. Глядзіце, у Divinity ёсць, у свеце Divinity ёсць абраны, Divine, то бок святы, які, па сутнасці, вядзе ўвесь свет наперад. Ну, як бы, па сутнасці, гэта эра гэтага, як бы, новага святога. А зараз святога няма. І ён усё не з'яўляецца. О, эмотка кайфовая. О ж, блин, гэта ж кот беларус. Добра. Так, спытай, што нам зараз рабіць. Толькі адну рэч, якую я магу зрабіць, вызваліць цябе, твой нашыйнік. Дай мне яго зняць. Угу. Сумнявацца. Можна пагадзіцца адразу, альбо пасумнявацца. Ты не жадаеш, каб магістры уцягнулі нас куды, халяра ведае куды. Спытайце магістры не заўважыць, што ў нас няма ўжо нашыйніка. Так. Яны гэта можуць заўважыць. Але тебе патрэбна быць асцярожным. Але нават калі ты будзеш, цябе зловяць. У цябе самыя найвялікшыя шансы вызваліцца адсюль, чым у любога з нас. І з гэтым нашыйнікам і тваімі здольнасцямі, якія будуць зноў у цябе немагчыма будзе спыніць. Я паспрабую пакуль пакінуць. Я скарыстаюся гэтым пазней. Добра, мы здымем яго трошкі пазней. Так, што є за здольнасці ёсць? Дэманічныя розныя прызывы ёсць. Элементальныя тотемы, гэты самыя. Імпа прызваць і болт. Для аэратургіі ёсць пярсёнак за 430. Драговата. А могу я рознае смецце папрадаваць ёй? Давайте папрадаем смецце. Бутылечка віна. Яна эфекты можа розныя даць. Мы ж не рабілі сямейны квест? Які сямейны квест? Які з сямейных квестаў? Ёсць эфекты розныя, невядомыя нам. Вось гэтыя мячы, ўсё гэтае смецце, яно ідзе. Нормально тут набираецца так-то.
О, гэта, дарэчы, трэба пакінуць, у нас не ва ўсіх апранута. Вочка. Пачакайце-ка, гэта, па-моему, якраз таки для заклёнаў рознага, не? Востры каменьчык, які нічога не каштуе. У нас была нейкая штука, якая, вось, напрыклад, вока гэтая. Пра дачку і тату. Не, гэта мы пакуль не рабілі. Я туды яшчэ падыйду. Мне падаецца, гэта ўсё нам для заклёнаў можа спатрэбіцца. Дзіцячыя фігуркі. Папера. Ну, гэта можна ў крафце ўсё выкарыстоўваць. Толькі крафтам я не буду займацца, хутчэй за ўсё. Як показала практыка, я ім ніколі не займаюся. Так. Ну і гэта можна адразу тады адправіць. Таксама нікуды не будзе карыстацца. Так. І ўзамен давайте ў яе набудзем. Я жадаю яе набыць. Персцёнак? З аэратургіяй. І мы трошки прыплацім на яго наверх. Ёсць. Добра. Трэба бартер, блин, трэба переключацца на правільнага персонажа для бартера, таму што гэта зараз была фігня. Так, Лоіс у нас атрымае, яна у нас аэратургіяй страдае. Гучыць як хвароба. Так. Пра дачку і тату мы літаральна зараз пойдзем. Мы зараз разабраліся з прыпасамі. Так. Ну, зараз з прыпасамі разбяромся. Мне просто падаецца, тата там даволі моцная. Я памятаю, што я яго звычайна пазней рабіў. Плюс у нас яшчэ ёсць што агледзець, пару месцаў. Давайте з гэтым чэлом спячым паразмаўляем. Мне падаецца, ён па квесту нам будзе якраз такі, потому што прыпасы скраў ён. Спытаць нешта пра згубленыя прыпасы грыфа. Ты маеш на ўвазе апельсін. Усё, канец. Можем разыходзіцца. Ты маеш на ўвазе апельсіны, так? Тады мне падаецца, што ён грыф больш разлаваны наконт таго друданай, вось гэта якраз такі наркотык, які знаходзіўся ўнутры цытрынак. Спытаць, што ён мае на ўвазе, што за друданай? Друданай, які грыф вельмі разумна правозіць кантрабанды ў турму, вядома. Знаходзіцца ўнутры апельсінак. Ты ж сапраўды не думаеш, што ён так бы раздаваўся наконт невялічкай партыі фруктаў, так? Не, справа не ў апельсінах. Але мары, які ён пераследуе. Так же самае, як і я. Але я маю на гэтае права. Гэта мая адказнасць. А якая сувязь паміж друданай і марамі? Друданай дае табе магчымасць кіраваць усім, што ты бачыш падчас сваёй мары. Так, той, хто марыць, з'яўляецца не проста акторам у гэтым, але ён кіруе гэтай сцэнай. Апельсіны, мы жакаваныя. Так, вельмі дзіўна. Мы не ведалі. Магчыма, гэта складана зразумець, але моя раса, нават не раса, ты, які як я, мы марым для лепшай будучыні. Тое, што мы бачым, прадказвае будучыню, прадказвае праўду, і можа нават ствараць праўду, але нам для гэтага патрэбна друданай. Перад тым, як мяне злавілі, перад тым, як мяне сюды прывялі, у мяне было прадбачанне. Абуджаныя з бездны забітыя, а святы зноў з'явіўся. І як толькі я збіраўся пабачыць, як гэта здарылася, магістры пагрукалі мяне ў дзверы. Магчыма, гэта быў мой апошні шанец, каб даведацца пра сакрэт. Даведацца, каб выратаваць нас усіх. Разумееш, я ж не магу проста так аддаць друданея. Не толькі для сябе, але для ўсіх нас. Мае мары — гэта дар.
Яны таксама могуць нас выратаваць. Пераканаць яго, паспрабаваць праз інтэлект. По-моему, у нас інтэлект высокі, правильно? Інтэлект высокі. Сказаць, што мы больш зацікаўлены ў рэальным свеце, чым марах. Нам патрэбна Друданей, каб выратаваць жыццё, і мы возьмем яго нават сілай, калі спатрэбіцца. Атрымалася. Каб выратаваць жыццё. Гэты эльф у клетцы, мне падаецца. Я думаў, што яго будуць падазраваць, але... Але бы ўсяго бы гэта ўсё было бы таго варта было бы, калі б я толькі мог зноў марыць. Добра, возьмі гэтыя апельсіны. Друданай якой... Вось цікавая, дарэчы, яшчэ рэч, што калі ў раннім доступе было, трошкі па-іншаму было. Нават калі ён аддае вам апельсінкі, апельсінкі ўжо пустыя. Няма чаго вяртаць грыфу. Яны проста пустыя. Таму што ён ужо ўсё сажраў. Ніякае перакананне тут не дапаможа. То бок, па тыпу ён кажа, чэл, я нічым дапамагчы не магу. Так, размаўляем з Сібілай, каб яна яго не забівала. Добра. Так, дарэчы, дзе у нас там? Вось яны. Незвычайна вялікі апельсін. І там ляжыць вось гэтая Друданей. Можна самому дастаць яшчэ. Вось. Напіхана шмат Друданея. Вот это так, што грыф не толькі для таго, каб... Тут не толькі для таго, каб атрымаць проста свежыя апельсіны. Гэта Друданея. Тут дастаткова хопіць, каб прымусіць Тытана пабачыць зоркі. Я пазнаю Друданея, калі я яго пабачу. Невеличкая доза Друданея просто притишит твой боль, а великая доза забьет твой розум. Эльфы бы разлавали, вельмі разлаваліся, калі б яны даведаліся, што Грыф катуе аднаго з іх за трошкі Друданея. Вось гэта цікавы момант. Эльфы бы разлаваліся. А я магу эльфаў пераканаць, паразмаўляць з імі? З мясцовымі эльфамі? Тут, дарэчы, варта зайсці. Тут жанчына вельмі хворая. Так, пакінь мяне. Вось, дарэчы, у яе законы яшчэ нейкія асабістыя ёсць. Розная некрамантыя. Узроўні некраманта і ўзроўні некраманта. У нас некраманта няма ў паці зараз. Я бы, можа быць, Фейна зрабіў бы некрамантам, але не ўпэўнены. Эльфы ў пячоры. Дакладна, так. Пытаць ёй патрэбна дапамога. Добра. Там хвароба. Ад яе, дарэчы, яе можна падчапіць. Давайте дальше вот бегаем. Да, Візантик. Так, паспрабуем неяк пераканаць эльфаў, каб яны ведалі, што там адбываецца ўвогуле. Так, ну гэта проста тлумачэнне. Дарэчы, мы ж гэтую пячору нават не дагледзелі. Гэтае месца занадта маленькае, каб мы туды пролезлі. А мы ж не можам тут памеры свае змяншаць. Давай, з дзецьмі там квест быў нейкі.
О, чалавек, ты смярдзіш. Stinky, stinky. Hurry up and leave. Так, добра. Нас накричалі дзеці. Дзеці ўвогуле мяне заўсёды ва ўсіх гульнях перамагаюць. Back, evil ogre, or I'll get you with my sword. I'll spare you. You're really fun. Hey, I'm gonna hide. Ready? Go. Ён схаваецца ў пячоры, і нам патрэбна яго будзе знайсці. Дзе б ён мог быць? You found me. Okay, wait, go. Вось гэта я памятаю, што правядзе мяне. Оп. І ён стаў небачным. А? Як вам? Як вам такое развіццё падзей? Раней ён, карацей, забегаў вось сюды просто. Там з іншага боку, по-моему, можна ў пячору прайсці і выйсці з іншага... Ну, просто з іншага боку, карацей. Так, давайте пячору гэтую зачыстим. Яе тады закрыем таксама. Каб мы больш сюды не вярталіся. Блин, у нас сил не хапае. Так, чырвоны прынц, калі ласка, разбярыся. Да ё-моё. Да, отчепися. Не хапае силы? Сур'ёзна? Тут, блин, гэта... А, ё-моё. Вось. Зараз проб'ємося. Так, тут отрута. А, ну тут можна, в принципі, дальнобойна атака просто, правильно? Мені, до речі, варто було б, може, винести атаку, просто атаку. Я можу ось так, типу, робити? Ось. Так можна так зробити. Розольємо воду. І просто пройдемо. Так, там заховання ще відбулося. Тут бойка буде просто. Це я пам'ятаю так. Нам, конечно, корисно стоять у отруті. Так, а де бойка? Да я ведаю, что тут не все так просто. Вось, рапухи. Так, у нас есть магчымасць перасоўвацца, і у нас нават ёсць одно дзеянне бесплатна, ну, один рух карацей бесплатно, просто так можно пробегчы. Давайте-ка за Ифана пробяжимся як раз таки. Вось так. Імунітэт да атруты. Вось гульня, гляджу, і у мяне неяк інакш гэта адбывалася. У цябе неяк інакш у сэнсе тыпу ў адрозненне ад таго, што ты зараз бачыш, альбо ад таго, што я расказваю. Таму што, ну, тыпу, пакуль у мяне збольшага ўсё супадае, але ў мяне ў галаве перамешаныя варыянты розныя альфа-тэстаў. Ау. І гэта нармальна. А, пачакайце-ка. Так, это Ифан. Ифану не вельмі прыемна, конечно. Атруты яны не баяцца, таму мы будзем атакаваць іх полымем. Лагічна? Менш пашкоджаным, таму што мы ніжэй. О, блин, я не тым атакаваў. Блин, я ж мне падавалася, я націснуў. Ну ладно. Отрутили Лоис. Команда андедаў тут бы просто абсолютно радовалась тому, что все вороги просто отрутой шпуляют, а отрута настолько лечить. Ну да ладно. Так, я могу неяк до амфібіі гэтай добраться хутенько, не? Хутчэй ўсё ніяк. Яны просто скочуць. Бесіць. Психічныя гэтыя.
Так. Я пролазила там у пясочак, падаецца, а гэты праход я потым адкрывала. У пясочак там пралезці неяк можна, толькі там трэба нешта зрабіць. Ну, мы тыпу занадта вялікія, мы не пролазім туды. Калі б у нас быў дворф, то мы бы маглі. Але я памятаю, што мы пролазілі ўсёй камандай тады. То бок, у чым прыкалдэс, я не ведаю. Ну, неяк прасунуцца туды можна. Давайте усіх натхнім. Сябе палечым. Регенерацыя няхай будзе на нас. Потому што чым раней мы гэта скастуем, тым раней у нас будзе кулдаун на яе. Тут у нас стан спрацаваў, цудоўна. Ифан, працягвай бегчы. У тебя бесплатныя пункты дзеяння ёсць. Ты можаш спыніць гэтую рапуху і далей настраляць ёй. Цудоўна. Так, далей. Давайте полымем. Тое, што ожидаў самага пачатку зрабіць. Оп. Падпалілі яе. Яна там у атруце сядзела, вось зараз яшчэ і полымем дыхнула. Зараз для вас яшчэ раптоўна уключу кота. Вы гэтага не чакалі? Варыятыўна, так. І таму Baldur's Gate яшчэ па тыпу выкручвае яшчэ ў некалькі разоў усю гэтую сітуацыю. Вось, зараз код вам будзе. У іншай скрыначцы. Мы гэту скрыначку не бачылі яшчэ. Калі што, скрыначка абсалютна звычайная, гэта яны выгрызлі. Так, давайте я вам яго пастаўлю. Давайте вось тут. Тут будзе у нас. Што бы мне такога зрабіць? Атрута не прабівае, правильно? Але атака ўсё роўна залічваецца. Тым больш, што выбухамі яго хутчэй за ўсё такое. Давайте. Атрута полымя не спыніць. Так. Не, гэта не... Усё ж такі вельмі неэфектыўна атрымліваецца. Цудоўна. Дабілі аднаго. А чаго той у бойку не ўлез, дарэчы? Ён толькі зараз бачна яго. Цікава. Пунктаў дзеяння не хапае, каб забраць усё. Ладно. У гэтага якраз такі яна электрычная рапуха, так? Было бы добра, файна было бы просто ўзяць ды ачысціць сабе гэтую тэрыторыю. Ну да ладно, давайте просто кінем шчыт. Імунітэт да пашкоджання паветрам. Нічога дзіўна. Просто Baldur's Gate 3 я разоў 100 прайшла, хаця ўсе роўна нешта новае трапляецца кожны раз. Ну, гэта самае. Baldur's Gate гэта літаральна, ну, дызайн Ларыянаў у вельмі павялічаных памерах, то бок літаральна просто больш бюджэта. Тое, што Ларыяны могуць, мне магчыма нават, Ларыяны ніколі не зробяць штосьці падобнае на Baldur's Gate 3. Магчыма такое. Давайте замарозім гэтую рапуху. Блин, ну яго там один здароўя застаўся. Ах, пачвара. Давайте за Ифана добьем уже. Раз. Мы подбежим вот сюда. И атакуем тут. Фейн. За 2 ходы добяжи сюда. И атрутай жахнем па гэтай рапухе. Яна не мае резиста да атруты. Мы можем спокойно ее накидывать и так. И опрокинем яго. Ёсць. Падаецца ўсё. Адпачынак. Там атрута ўсё яшчэ дзейнічае на аднаго з персонажаў.
цудоўна. Вопратка. Ёсць. Зараз будем яшчэ рулетку круціць. Што ў нас на наступным тыдні? На наступным тыдні будзем гуляць у тое, што будзе выпадаць на рулетцы на працягу ўсяго тыдня. Справа ў тым, што мы скончылі наш... О, бутэлечка... Атручаная бутэлечка піва. Тут шмат чаго. Вось, справа ў тым, што мы скончылі папярэднюю гульню, гэта была The Alters, і далей мы будзем перасоўвацца да наступнай, як бы, крупнай гульні, і гэта будзе Death Stranding, другі. Пры гэтым у мяне нічога не патрактавана па другому Death Stranding, яна ў мяне не набыта, у мяне няма карты захопу, якую я мог бы з PlayStation нармальна стрыміць. Гэта значыць, што ніякіх оверлеяў, алёртаў, вось які зараз прыляцеў, дарэчы, на DVNT Original Sin 2 9500. Дзякуй вялікі. Вось такога нічога не будзе. Таму, каб гэта пазбавіцца, мне патрэбна карта захопу. Карты захопу ў мяне няма, дэстрендінга няма, гэта ўсё каштуе грошай, і я жадаю сабе даць час хаця б разабрацца ў гэтым. Вось. Часу ў мяне не было дагэтуль, таму я буду займацца гэтым на наступным тыдні. Вось. Такі прыкладны расклад. Таму наступны тыдзень увесь па галасаванню мы будзем круціць рулетку на кожны дзень і на наступны дзень. Вызначаць сёння будзем вызначаць, праз некалькі хвілін будзем вызначаць, што мы будзем рабіць у панядзелак. І так будзем працягваць далей на працягу ўсяго тыдня. То бок у панядзелак мы будзем круціць рулетку на аўторак, у аўторак на сераду і гэтак далей. Вось, пагуляем. Так. Падаецца, я тут усё абабраў. Лута-гоблін унутры мяне супакоіўся. Пакіну пакуль тут. Зараз буду шукаць, дзе там моя рулетачка. На цивілізацыю 4 адправляецца 9500. Дзякуй вялікі. Катошкаў таксама не будзе. То бок, ну так, то гэта ўсё не працуе. Калі з PlayStation можна стрыміць, ёсць убудаваная, як бы, стрымерская штука. Вось, і яна даволі файна стрыміць. Яна пакідае добрую якасць. Вось, даволі стабільна, зручны, вельмі зручны чат. Вельмі зручны чат. Але картка захопу, на жаль. Ну, типу, патрэбна, калі хочацца оверлея. Мне вельмі спадабаўся чат, калі я апошні раз карыстаўся пры стрымінге, але чат, на жаль, я згублю той, які там у PlayStation унутры, таму што я тэхнічна як бы не буду нічога стрыміць. PlayStation будзе ўпэўнена, што я не стрымлю нікалі. Вось. Так, наша рулетка. Где там? Бяром. Перакидываю вас до рулетки. Забираю зараз тое, што у нас ёсць нагаласавана зараз. Забраў. Так, нам патрэбна... А давайте пакінем гэты колер. Мы даўно ім не карысталіся. Ёсць. Прыбіраем зараз у нас тое, што каапы, бо каапы патрабуецца час, каб падрыхтаваць, а я планую проста зрабіць серыю рознага. Так. І вось яшчэ за Guild Cup бачу. Rimworld Cup мод. Мне падаецца, анекдот яшчэ схаваўся, так? Не, не бачу. Блин, а дзе ён быў? 8. Добра. Перамешваем гэта ўсё. Ужо позна, на жаль, вы тое, што вы зараз... Ну, толькі што штосьці прыляцела, на жаль, гэта ўжо позна. Я ўжо забраў гэту інфармацыю, таму як ёсць. Добра. Ну, паехалі. У нас, дарэчы, давайте перад тым, як пракручу, я гляджу, у нас, дарэчы, даволі шмат такіх даволі моцных пазіцый. Аёмы. Даволі шмат моцных пазіцый. Яны займаюць, то бок, што у нас увогуле адбываецца? Выглядае так, што у нас топ-10 даволі плотненька 1 да 1, так? Так, наш топ-10, у прынцыпе, ўсё даволі плотна 1 да 1, і яно, вось, разам шчыльненька стаіць. У панядзелак будзем гуляць у гоціку, у першую гоціку.
На Broken Sword 1 яшчэ адправілася. Гэта, ну, я ўжо кажу, гэта, на жаль, вы можете закидывать, і гэта будзе падвысіць шансы ў панядзелак на рулетку. Так што ўсё добра. Вось. Мо прасцей перакруціць каліка па выпадзе. Просто кожны раз прыходзіцца іх прыбіраць. Я бы сказаў, што не. Тыпу, як бы так сказаць, перакручваць можна, гэта па сутнасці як бы тое ж самае, але мне хочацца, каб круцілася один раз. Вось. Просто яно тады, тыпу, што же выпадзе, і вось гэты момант нейкі мне абламвае тое, што патрэбна перакруціць. Я пару разоў забываўся нешта выкінуць тое, што я бы ў любым выпадку не прымяняў. Але гэта абламвае момант, як бы, фінальны, скажем так, фінал нават для мяне, так што тут такое. Нарэшце не Oxygen not included, але на наступным тыдні Оксі па-любой пераможа. Так, такая высокая верагоднасць. Oxygen, дарэчы, ну, я паглядзеў, рэальна, Oxygen у рулетцы перамагаў больш за ўсё. Ён 2 альбо 3 разы нават перамагаў у рулетцы. Не нават у топ-1. Вось, вельмі пашчасціла. Давайте я Готіку першую дадам сабе пераможцаў. Так. Вось она наша позиция. Так, где там наш Госик 1. Першая Готика. Ёсць. І сёння у нас 15. Мы, ну, прикладно у 12:00 перемога. Ёсць. У Оксі 100 балаў, це боти можуть бути спокійно. Ёсць, заўсёды ёсць верагоднасць нават ёй перамагчы. 100 балаў. Дарэчы, калі, давайте я зараз просто покажу. Зараз гэта мы не ролім на наступны тыдзень нічога. Гэта просто я вам покажу, што як прыкладна гэта выглядае. Я зараз поўнасцю рэзультаты гэта перараблю. Так. Гэта я не, гэта я... Можна ачысціць, калі ласка? Увесь спіс. Вось. Усё падчысціць? Глядзіце карацей. Калі пакідаць вось так, і вось, ну, просто такім чынам трымаць. Калі пакінуць рулеткі такім чынам, палова рулеткі гэта будуць гульні, якія менш за 10 000. Па соценках, насамрэч, даволі вялікі блок. І чаму я зараз перамешваю? Чаму я заўсёды перамешваю? Таму што гэта яшчэ, калі ты тэсціў і спрабаваў, прыдумваў гэта ўсё. Справа ў тым, што калі вось у гэты сектар прыкладна на одну там 5-ю 10 частку, на 1/6 частку трапіць, то ў прынцыпе там на вельмі маленькія гульні трапляе. І ў прынцыпе, калі 100 балаў ёсць у гульні, то іх насамрэч даволі шмат. Так, і то бо калі ты круціш рулетку, калі яе пакідаць у такім вось выглядзе. Ну, зараз яна, по типу, у вялікі сектар трапіла, так? Калі яна просто трапляе ў гэты сектар, гэта значыць, што маленькая гульня пераможа. Ну, вось. Зноў жа, я просто паказваю, по типу, як яна працуе, і не ўлічваю нічого. Вось зараз, напрыклад, оп, у маленькі сектар трапіла, у нас нешта маленькае абавязкова перамагае. Напрыклад, цывілізацыя яшчэ 7-я. Перамагае цывілізацыя 4, цывілізацыя 7, так? Вось, каб вы разумелі. Колькі ў нас у цывілізацыі 7? Так, дзе яна тут? Блин, а колькі на ёй, реально? Пачакайце, гэта ж 5-я перамагла зараз. Я памыляюся, зараз 5-я перамагла, так? 1100 на ёй. Альбо реально 7-я. Я нешта, ну, карці, цивілізація. Вельмі зручна, я амаль запомніў, што там. Не, 7-я цивілізацыя, 2500. То каб вы разумелі, вось гэта там ўжо па 2500 ідуць. Гэты сектар, ён хоць і як бы не гіганцкі, не на ўсё, то вельмі змяняецца сітуацыя, калі ў нас вялікія гульні. Зараз у нас, дарэчы, зноў плотны топ такі збіраецца. Мы, калі прыбіраем самыя топавыя гульні, каб вам патлумачыць, так? Гэты сектар раптоўна вельмі моцна вырастае па памерах, так? Ну, каб паказаць, там цывілізацыя будзе яшчэ далей, так? Прыбіраем некалькі гульні на топе, кожная 30-тысячная, 40-тысячная гульня, якая перамагае, яна вельмі падвышае шансы для любой маленькай гульні. Вельмі падвышае, вялікая розніца. Вось. Зараз адзінае, што ў нас рэальна вельмі вялікі хвост, і ён такі роўненька выраўняўся. Бачыце, у нас няма такога, што у нас раптоўны скок паміж гэтымі самымі, паміж пунктамі ёсць.
Вось. Так што крутануць яшчэ раз давай. Ну, ў гэты раз не цывілізацыя, карацей. У нашым спісе ёсць толькі два тыпа гулін. Цывілізацыя і не цывілізацыя. І вось зараз не цывілізацыя перамагла. Вось. Добра. Ну, я, в прынцыпе, паказаць проста логіку. Так што так. Я таму шчаслівы, што ёсць вось гэтая рандомнасць. Вось. Такім чынам, верагоднасці-то аднолькавыя. Калі перамешваць, верагоднасць не змяняецца, проста драматызм падвышаецца. Ось і ўсё. Як бы розніца не такая вялікая. Добренько, давайте вяртаемся да Divinity. У панядзелак будзем гуляць у готику першую, будзем спячага абуджаць. Так, где там у нас? Переключить сцену, вернемся до кота, а то что тут коточек у нас в пути. Это мы ўсё абралі, идем давайте назад. Назад, гэта не назад, назад. А куды назад? Вось сюды. Ёсць план. Давайте паспрабуем зараз пралезці ў тое схаванае месца, таму што там таксама ёсць, ну, у тую пячорку, дзе малы, куды малы падзеўся. Опа. Мы яго знайшлі, так. Ведаеш што, мой сябар быў бы вельмі шчаслівы пабачыць цябе. Ідзем, я пазнаёмлю вас. Пачакай-ка. Тебе придется знайсці іншае. Если ты лопату знаешь, у тебя есть лопата. Цудоўна. Адчынілі, вось он проход. Усё. Памятаеш, што з дзіцём звязан неяк? Забытая клетка. Я думаю, Кола ведае, што выпадзе яшчэ да таго, як яно візуальна гэта паказала. Не, вядома. Ну, РВДАК, гэта вядома. Па сутнасці, там нават код можна паглядзець, JavaScript. І па сутнасці, яно проста выкідвае рандомную лічбу і круціць з хуткасцю анімацыю, ўжо потом малюецца наверх. То бок, як толькі націскаю кнопку «Пракруціць», я адразу ведаю результат. І потом яно ўжо дамалёвае анімацыю на тое, куды трампіць, ну, як бы результат. Але ж драматызм ўсё роўна захоўваецца. І невядомасць таго, што будзе, таксама захоўваецца. Ну, гэтым як бы прыкладаць. Глядзіце яго сябар. Лорд Візермор. Яго сябар, а гэта гіганцкі даспех пусты, прыгважджоны да сцяны. Это нават андед. Ён, яго дзіцёнак нават гэта, Візермура, гэта дзіцёнак гэта задзяўбаў ужо. Калі ласка, пакінь мяне, дзіцё. Дарэчы, наконт шпіёнаў. Я, падаецца, зразумеў, пра якіх шпіёнаў ішла гаворка. Яны крутыя шпіёны, ну, адэкватныя шпіёны, не ў ванільнай версіі. Неблагія шпіёны, калі вы гуляеце з дапаўненнямі. Я, ну, там серыю, то, што у нас па цывілізацыям, не памятаю, за каго мы зараз гуляем, па-моему, з Амерыку, так? Вось. Я паспрабаваў у асобку запусціць, ну, я ж сказаў, што наступны будзе, тыпу, з дапаўненнямі ўжо. Я паспрабаваў Beyond the Sword, і там шпіёны даюцца вам амаль з самага пачатку. Ніякага камунізму будаваць не патрэбна, каб да іх дабрацца. Вось, шпіёны там неблагія тады. Яны больш могуць, яны могуць нават красць тэхналогіі, ёсць гэты самы сістэма шпіянажу. Вы можете атрымліваць інфармацыю аб іншых цывілізацыях, вы можете красці тэхналогіі, гэта круто. Генералы файны, вось генералаў я не будаваў нешта. Ну, я патыркаў раннюю там старажытную эпоху і ўсё.
І генералу я не бачу. Мяне, да рэчы, каб вы разумелі мае праблемы з варварамі, у дапаўненні мяне раскаталі варвары. І я ўжо будаваўся па тыпу вялікую армію для абароны сваіх меж я будаваў. Або што ўжо падрыхтаваны. Ну, я ўжо адразу на Нобле пачаў. Дык вось, варвары, яны прыйшлі, там літаральна эвенты дадалі, тыпу, о, вашыя людзі знайшлі новую раслінку, і зараз вы атрымаеце, вы можете паспрабаваць паэксперыментаваць з ёй і навучыцца рабіць з яе карыснае лячэнне. А ёсць івент по тыпу, чым прыходзіць Чынгісхан, і у вас цэлая армія варвараў на мяжы. Вось гэтая армія на мяжы мяне поўнасцю ўсю краіну, вынесла. Таму што там літаральна юнітаў 10 гэтых варвараў з'явілася на маленькім куце, маёй мяжы, які быў не адкрыты. Жестненько, карацей. На гэтым і скончылася моя спроба, дапаўнення. А, слухайце, я кота вельмі дрэнна паставіў для дыялогаў. Давайте кота перанесу сюды. Вам больш будзе бачна хаця бы. О, рослы сябар. Ты для рослага што ты правёў? Добра. О, дзякуй Богу. Ці магчыма гэта... І ён скончыў на гэтым. Ну што, даспех? Ну ладно. Лорд Візермур, і вось ён, карацей, ён, дарэчы, распазнаў у нас Undead адразу, Deadwalker ён нас назваў. Ён сам Undead. Справа ў тым, што ён прыгважджоны тут у поўным даспехі, і ён не можа памерці і не можа сысці нават з гэтага месца. Івенты ў 4-й цыве? Так. Івенты. Карацей, Beyond Sword дадае івенты, тыпу, ну, я себе прывёў прыклад, альбо там у людзей нейкая праблема, ці жадаеце вы там, і у цябе ёсць варыянты розныя адказу, то бок, ну, ты можаш абраць варыянты, некаторыя варыянты, напрыклад, заплаціць грошы, і тады падвышаецца там прадукцыя ў нейкі пэўным горадзе, напрыклад. Ну, вось такое. Вы можаце, раптоўныя падзеі розныя адбываюцца, з якімі можаце па-рознаму ўзаемадзейнічаць. Лорд Візермур, ты, Deadwalker, скажи мне праўду, ці ты на баку паляўнічых на крыніцу, альбо ты служыш тырану Браксусу Рексу? А сказаць яму, што ты нічога не ведаеш, пра што ён кажа, але ты падазраеш, што гэта ўжо старажытная гісторыя. Старажытная гісторыя? Няўжо так шмат часу прайшло? Божухна, як жа ляціць час. Я жывых не бачыў на працягу ўсякога часу. Якое дзіўнае пачуццё. Чаму ён тут схаваны? Шалёны кароль ён быў. Браксус Рекс яго імя. Ордэн паляўнічых на крыніцу адкрыў вялікую жудасць на гэтай выспе турме. І я быў адпраўлены сюды, каб спыніць яе. Але я абсалютна праваліўся ў гэтым. Я не магу ўжо быць лічыцца паляўнічым на крыніцу, ну, Source Hunters. Source Hunters — гэта тыя, хто палююць на гэтых самых, якраз такі на магаў крыніцы, наколькі я памятаю. Ось. Не магу я лічыцца ўжо ў іх радах. Калі ласка, добры сэр. Добры пан. Вы павінны вызваліць мяне. Выцягнуць гэтую дзіду з маёй грудзіны, якой яна захрасла на як мінімум на апошнюю 1000 гадоў. Калі ласка, дастаньце гэтую дзіду і вызваліце мяне ад гэтага развалівання. Я малю вас. Так, давайте паразмаўляем з дзіцём яшчэ. Варыянт аб чым вы размаўлялі з ім? Скажыце, што мы абмяркоўвалі мінулае і паглядзелі ў будучыню. Дарослыя вельмі дзіўныя, згодны. Так, пачакайце-ка. Яна нам падзякавала за тое, што мы, Іфан, карацей, раптоўна ў размове там закрас, мы мімо праходзілі, ён проста адчапіўся і закрас у размове ў выніку. Так, сілы у нас, хутчэй за ўсё, выцягнуць дзіду не хопіць, патрэбны чырвоны прынц з яго сілай. А зараз будзе чырвоны прынц размаўляць.
last. But my spirit, blast! I remain trapped in this moldering skeleton yet. Так, а я могу з ім не розмовляти? Я можу переключитися на Фейна? Так. Розмовляти. Sir, you've set my body free. Добрий сер, ви визвали моє тіло. Зараз яно може нарешті розвалитися у пил. Але мой дух, холера. I remain trapped in this Але мой moldering дух, я ўсё яшчэ закаваны ў гэтым шкілеце. Як андеду можна сказаць яму... Угу. Сказаць яму, што праз з часам ён стаў усё слабей, ну, па тыпу, ён, гэты рыцар, усё слабее, а мы становімся ўсё... Блин, я не разумею. Давайте заметку. Я не разумею, тыпу, ён і ты. Ты гэта... Ты у сэнсе, ну, у сэнсе Фейн становіцца ўсё мацней з часам у той жа момант, калі гэта ўсё разваливаецца. Then you may be glad you've escaped the curse of Brachus Rex. Тады, магчыма, ты шчаслівы таго, што пазбег праклёна Браксуса Рекса. After he interred me in this cell, he must have drawn my very soul away from me and stored it elsewhere in the fort. Угу. Thus he has bound me in Пасля таго, як ён закаваў мяне ў гэтай клетцы, ён, магчыма, выцягнуў маю душу і ад мяне і схаваў яе дзесьці ў гэтым форце. Там такім чынам прыкаваўшы мяне да гэтага сусвета. But I know this place well. Але я добра ведаю гэтае месца. Its likely location. Я магу правесці табе You да will find яе a path месца. straight out of this fort. Узамен My freedom for yours. ты знойдзеш шлях з гэтага форта. Мая воля замест тваёй. Marvelous, my friend. Давайте. Marvelous. You'll first have to Гэтага не было, дарэчы. Вось гэтай часткі квеста не было, калі я гуляў апошні раз. З ім немагчыма аб гэтым з ім дамовіцца. Можна толькі проста вызваліць, і гэта яго забівае. То бок, ну, па сутнасці, ты размаўляеш з ім, пасля гэтага ён разваліваецца. У двары ёсць пераключальнік на статуі семярых. Не, нічога не ведаю. open a hatch Ён адкрые люк. into the prison's main floor. І гэта прывядзе нас на галоўны паверх турмы. Phylactery room. You will find the container which ensnares my soul. He has likely disguised it well. Хутчэй за ўсё, у пакоі філактэрыі... Не, выбачаюся, не, я памятаю, пра што ён кажа. Унутры пакоя філактэрыі Браксуса будзе схавана яго душа ў адным з кантэйнераў. Ён хутчэй за ўсё добра яе схаваў, але трэба пашукаць яшчэ адзін схаваны Brachus пераключальнік. would have made me a supplicant, a slave to these walls. With your help, I'll die. At last. With dignity. Угу. Мы можам яго вызваліць, у выніку даць яму сапраўдную смерць. Death without your soul is no death at all, my friend. Адкуль ён ведае, дзе яго душа схавана? Fully briefed about this awful place before I came. Мне хутка патлумачылі наконт гэтага жудаснага месца перад тым, як я прыйшоў. Моя мэта была знішчыць істоту, An army he intended to use against the realm. знішчыць пачвару, які кіраваў самай самай моцнай магіяй і зброяй у свеце. Так, пачакайце-ка. Marshal and the world's most unwholesome weapons and magic into an army that he intended to use against the realm. Ён падрыхтоўваў зброю і магію для арміі, якую збіраліся, дзякуючы якой збіраліся захапіць I сусвет. never thought I would become one of his victims. And yet, Я ніколі не думаў, што стану адным з яго ахвяр, але вось я тут. Ён можа нам нешта яшчэ распавесці пра гэтую выспу? dangerous indeed. Это вельмі небяспечнае месца, мой сябра. This place to build an arsenal of terrible weaponry as Ён пабудаваў гэтае месца, каб падрыхтаваць арсенал жудаснай зброі, якой яшчэ сусвет гэта не бачыў. he and his researchers crafted Тут ён і яго даследавальнікі падрыхтоўвалі каты і пасткі purge the very essence from sorcerers. Snares Country, якія супрацьлежаць увогуле чалавечай натуры. Дігніці гэта не натура, але гэта першае слово, якое мне прыйшло ў галаву. Годнасці, вось.
Мой орден ніколи б не використав такою варварською магією супроти наших ворогів. Добре. Угу. Є ще різні скруточки. Різні речі. Пойдем, я пам'ятаю гэтую пакой з філактэрыяй, до речі. Ось таму я і згадав, мне падавалася, што ён адразу памірае. Не, насамрэч, я памятаю пакой з філактэрыяй. Ён зараз нам падказаў сакрэтачку. Мы гэтым зараз скарыстаемся. Люцик не падглядывай, ну так, ён увагу ўсю сваю переключыў. As you approach the young elf, Losa Сахейла. grabs your arm. Her hand is damp. Her face looks Калі вы наближаетесь до молодой эльфійкі, Лоїс раптоўна хапае тебе за руку. Яе рукі, яе далонь мокрая. Яе твар выглядае вельмі бледным і шэрым. Эй, слухай, я не ведаю чаму, але мне падаецца, мне патрэбна паразмаўляць з гэтым эльфам, з гэтай эльфійкай. Ты не супраць? Гэта, дарэчы, калі вы гуляеце за Лоїсу, вы можете паглядзець яе дыялог, у чым яна там удзельнічае, скажем так. Пытаць, што адбываецца. Я не магу... Мне проста трэба з ёй паразмаўляць, так? Добра? Нехай працягвае. Яна паварочваецца да Сахейлы. Будзь асцярожна. Я ўзгадаў, што зараз адбываецца. Глядзіце, што зараз... Мы адпусцілі карацей паразмаўляць на коротка, так? Я памятаю, што зараз адбудзецца. Яна бяжыць да эльфа без адказа. Яны пачынаюць... Так, пачынаюць вельмі ціха размаўляць паміж сабою. Ты не можаш пачуць нічога. Лоїс раптоўна хапае за дзве рукі эльфіку за дзве рукі і нахіляецца бліжэй да яе. Яе голас удвышаецца. Табе патрэбна мне сказаць. Ты бачыш, як вочы в Лоїс пераходзяць у шэры, а потым у чырвоны колер. Колер пачынае струменем распаўсюджвацца па яе венах і пачынае перасякаць яе скуру, як маланка. Яна працягвае трымаць рукі Сахейлы. Ён уздымаецца нават у цябе ўнутры нават зараз, Лоїс. Не дазволі яму, ты павінна быць моцнай. Працягвай быць моцнай. Змагайся. З табой усё ў парадку. Ты свая. Ты не належыш больш нікаму. Так. Падысці і крануць руку Лоїс. Сказаць ёй, што час сыходзіць адсюль. Я не магу. Лоїс змагаецца з ворагам. Яна пераможа. Яна павінна перамагчы. Заваліся. Адпусці. Адпусці. Я не жадаю ёй пашкодзіць. Не прымушай мяне. Лоїс, як гэта? Моцная як дашка. Ну, па тыпу, як цвёрдая як дашка. Усё яшчэ трымае рукі Сахейлы ў моцных балючых абдымках, не ведаю, банчес. Ну, карацей, вельмі моцна сціскае. Пакінь мяне. Я не жадаю. Ты робіш мне балюча. Вочы Лоїс цёмныя, Сахейла, пальцы Сахейлы ўжо белыя у яе руках. Адпусці мяне. Калі ласка. Жудасная усмешка распаўсюджваецца па твару Лоїс. Яна, як гэта, хапае эльфа бліжэй да сябе. Гаварлівы эльф. Гаварлівы эльф з усімі адказамі. Мне цікава, як гэта словы Лоїс зараз.
Мені цікаво, якої смаку твоєї криві. Лоїс, коли ласка. You must not defend her. She wakes if she is weakened. We must hurt her to protect her, you see? Угу. Ты не повинен її оборонять. Яна обудется, яна буджається, коли яна ослаблена. Ми повинні нашкодити її, каб оборонити її, розумієш? Так, скокнуть хоч наперед, каб допомогти ельфійки. Лоїс зараз не у своєму розумі. Bet the elf blood tastes like honey, like nectar. Я упевнений, що кров ельфійки смакує як мед, як нектар, як самонасолоджування. Let's find out. Давай, доведаемся. Вось, глядите, карацей, які расклад. Калі не перерывать, я, до речі, не ведаў, што гэта можна прерываць. Зараз захаваемся. Убойцы. Справа ў тым, што яна просто заб'е яе. І мы ніяк не зможам на гэта паўплываць. Яна просто яе забівае тады. Так. Давайте узмацнім усіх. Я могу... Ой, за один пункт, где я не доберуся наверх яшчэ. Крутая здольнасць гэта, якая дазваляе нам бегаць. Так, она наклала на нас воду. Зараз маланка буде, так? Супокоюючий холод. Что гэта такое? 6 магічнай броні, кожны ход вяртаецца. Цудоўна, я закрыў. Так, мы замест гэтага... Давайте атруту наклалі. І можемо прокинуть зараз Лоїс. Яшчэ пару удараў. Не. Яна упала і ўсё яшчэ, зразумеў, яна амаль атрымалася у нас. Пару удараў. Усё. Добра. Yeah, thanks. Пашчасціла, я думаў, што нават выратаваць немагчыма. Лоїс? What? Don't look Што, at me like не глядзі на мяне так. Угу. Сказаць, што ты на яе ніяк не глядзіш. Калі яна не жадае размаўляць аб тым, што здарылася, тады ўсё ў парадку. Good. I don't. Добра, я не жадаю. Let's keep moving. Давай пойдзем. Let's get out of this bloody place as Я жадаю выбрацца з гэтага месца як мага хутчэй. Спытаць, ці ўсё з ёй будзе добра. Са мной у парадку. Ты ў парадку. Мы ў парадку. wanna get out of here. Я просто жадаю цели выбрацца. Let's go. Пайшлі. А я пайду з эльфійкай паразмаўляю яшчэ раз. I am glad to see you. You fill me with peace. Лоїс, ти там не помреш, покуль я тут розмовляю? Ні. Так, почекайте-ка, вось зараз мы можем домовиться, до речі. Давайте захаваемся яшчэ. Сказаць, што мы знайшлі эльфа Аміро і зрабілі сделку, каб вызваліць яго. You help him. Your open heart surprises even me. Так, добро. Скажи, што мы добро. Bless me. Я думаў, што я змагу эльфаў неяк пераканаць. Look around you. Цікава, чорны прынц, вось зараз, дарэчы, я ўжо казаў гэта, калі з гэтым яшчарам проста паразмаўляць, то чырвоны прынц, карацей, ён нападзе на чырвонага прынца. Вось такая кароткая гісторыя. You are in the wrong place, Pinky. Альбо не. Дзіўна, я думаю, што ён нападзе проста так. А гэта меч у адну руку. Было бы добра ў яго набыць, канешне. А можам зараз яго абкрасці яшчэ? У нас, на жаль, здольнасць на крадзеж не такая моцная. Ага, я яго ўжо абабраў. За гэтага персонажа. А ты ў нас здольны на крадзеж? Не, не здольны. Ну і ладно. Пойдем. Так, з эльфамі плюс-мінус разабраліся. Мы можам зараз пайсці тату пашукаць.
Я не ўпэўнены, што мне патрэбна... Ну, карацей, давайте пойдзем сюды, яшчэ гэта месца. Труп ляжыць. Is that thing eating corpses? Ці гэтая штука пажырае труп? Я толькі не памятаю, можа быць, памылка прыходзіць сюды зараз. The creature heaves through lips Істота... filled with human gore. It turns to you with great effort, pain apparent in every movement, and madness screams from its wide, bloodshot eyes. Істота гэта самае перамолвае у раце гэта рэшту чалавека. Ён паварочваецца да цябе з вялікай, ну як это. Яму вельмі складана пагрунуцца да цябе, бачна болі у кожным яго руху. Яго вар'яцтва прямо крычыць з яго шырокіх бладшот, я не ўпэўнены, як гэта перакласці, вачэй. Ты. Quite lost. Даволі згубіўся, даволі моцна згубіўся. Careful, or they'll cross your wires. Асцярожна, альбо яны перасякнуць твае нітачкі. Now, a little query. А зараз невялікая загадка. Дзе расце яру? Quickly now, for I haven't much time. Дзе расце? Даць яму раслінку з нашай кішэні і прапанаваць яму. Creature gingerly takes the plant into his bloodied hand. Ён бярэ расліну ў свае крывавыя рукі, His panting акрываўленыя рукі. Ён прабягае кончыкам пальцаў па белых пялёстках. Яго цяжкае дыханне запаволіваецца. Дарагое дзіцяце. Яра, гэта раслінка, яна такая сапраўдная раслінка, альбо яна, типу, прыдуманая? Хутчэй за ўсё прыдуманая, так. Гэта просто назва расліны такой. Фантастычнай. Ці гэта можаш быць ты? Спытаць, чаму ён шукаў гэтую кветку. creature clenches the plant tightly. Ён моцна сціскае расліну, яго подых паскараецца. Ён быццам бы у моманце збіраецца скокнуць на цябе. Understand. Ты не зразумееш. Father's pride. Гонар таты. Father's love. Любоў таты. Creature begins to weep. Fast, silent tears spill Істота from the пачынае eyes, плакаць. touching the Хуткія, як это, ціхія слёзы проліваюцца з яго вачэй, пакуль ён сціскае маленькую жменю кветак, прыціскае невялічкую жменю кветак да свайго сэрца. You, my ring. Для цябе мой персцёнак, частка мяне, імя Міго, дзякуй табе. Так, мы знайшлі тату. Там адарваныя рукі, карацей. Цудоўна. Цудоўна. Персцёнак. Магічная браня і дае заклён. А хто у нас можа, давайте. У нас патэнцыйна можа яшчэ заклёнамі кідацца. Насамрэч, давайте Іфан. Будзе за заклён адказваць яшчэ. Персцёнак я возьму і пайду паразмаўляю з дзяўчынай. Гэта яе тата, і у нас быў квест нават на гэта. По-моему, я зараз не вельмі ўпэўнены. По-моему, зверху вось тут. Вось яна тут знаходзіцца. А эту жанчыну тут не памятаю, кто такая. Эй, новенький. Чуў скрыню сказаных припасаў. Так, скажи, што мы таксама шукаем скрыню і спытаць, ці яна ведае што-небудзь. Гриф предаслаў мяне, не цябе. Я насамрэч працую на Грифа. Ну добра, як скажаш.
Вось яна, магістр Яроў. То бок, ну, па сутнасці, Яра. Атрымліваецца, што раслінка Яра, ну, гэта вось, мы знайшлі яе тату. Не хвалю мяне больш, акрамя таго выпадка, калі ты знайшоў Міго. А чаму яна яго шукае? Цябе гэта не датычыцца. Не-не-не, давай-ка. Вот задаць варыянта на беразе. Ты бачыў я яго? А скажы мне, дзе ён быў? Апісаць, дзе мы яго сустрэлі, але папярэдзі, каб яна была асцярожнай. З ім было ж нешта не так. Ты пэўнены, што гэта ён быў? Перадаць ёй персонак... Блин. Ну ладно, давайте персонак дадзім ёй. Просто заклён моцны. Ён зараз нам вельмі будзе дапамагаць. Два персонажа, якія могуць накладваць лячэнне, вось гэтую рэгенерацыю, яно будзе вялікая розніца, карацей. Я магу ж захавацца зараз? Давайте захаваемся зараз, і я просто кіўну. Адкуль мы ведаем? Ну давайте персонак перададзім уже, ладно, я настойваю. Герой, вось такой тег мы атрымалі. Это немагчыма. Ты сказал, што ён на узбярэжжы, так? Не трэба паглядзець. Это просто немагчыма. Ну, там ёсць невялічкая праблемка, твой тата ляснуўся. Пакуль яна там бяжыць, і ў яе пэўны час яшчэ займе. Дзе ён там? Ну, карацей, яна пэўны час яшчэ туды будзе бегчы. Я паспрабую пераключальнік знайсці, пра які казалі. Вось яна статуя семярых, правильно? А не святого. Люцен, папярэдні святы. Кнопачку можна зараз знайсці. Оп. Танельчик з'явіўся. Блин, мы туды доўга будзем хадзіць. Давайте мы пойдзем зараз, скончым уже нарэшце гэты квест таты і дзяўчынкі, гэтай Яры. Так, планы на сёння. З-за таго, што выходны сёння, і далей у мяне на наступных тыднях, 2 тыднях у мяне выходныя ўвогуле, у мяне в отпуск. Я буду займацца асноўным перакладам Disco Elysium, гэта асноўны прыярытэт, але ёсць яшчэ справы, якія адкладваліся пэўны час. Вось, нарэшце магу трошкі сканцэнтравацца на Disco Elysium. Вось, сёння я зберу версію, літаральна пасля стрыма буду ўжо займацца гэтым, пераправеру яе і упэўнюся, што з ёй усё ў парадку, ну, што ўсё працуе, і там ёсць пасля гэтага ўжо адпраўлю версію і буду займацца далей дыялогамі. У нас некалькі дыялогаў амаль гатовыя, але я лепей падрыхтую іх проста на наступную версію і закіну ў наступную версію, таму што там літаральна чарга ўжо паднакапілася, і там чакае мяне ўжо проста некаторыя дыялогі. Вось, вельмі шкада будзе проста расцягваць гэта яшчэ ў часе, толькі таму, што ўсё ўпіраецца ў мяне. Так, тата, гэта сапраўды ты. Яра, маленькая дзяўчынка, вырасла. Дзяўчынка як кветачкі. Flower-headed. Што яны нарабілі? Чаму яна трымала свайго уласнага тату як вязня тут? І яна не ведала, што здарыцца з ім. Яна глядзіць на нас з ненавісцю вельмі глыбока ў ўсіх рысах яе твару. Я не ждал нічога гэтага. Казаць, што хто бы гэта не зрабіў, ён будзе пакараны. Я памру 1000 смерцяў перад тым, і проста так гэтага не адпушчу. Сказаць, што ён амаль не чалавек ужо, што бы не здарылася з ім, знішчыла яго розум, так же сама, як і яго целам.
Ён- They've only Не памыляйся, ён такі ж чалавек, як ты альбо я. been terrible. Яны проста прапусцілі проти яго штосьці жудаснае. Дайце, ці ведае яна хтось, хто за гэта адказны. Always rumors about the hammer. Не- Dallas, that is. What she was doing. Заўсёды былі чуткі пра малаток. Why they Даліс, never Даліс яе клічуць. after. Што яна бы не рабіла з вязнямі, якіх яна ўцягнула сваю гэту самую крэпасць. Why they never joined drunk and foul. І чаму яны ніколі не далучыліся, ну, не вярнуліся пасля гэтага з этой вежы. Ну, не вежа, а крэпасці. I suppose. Зараз я they ведаю, already чаму. know. Спытаць яе, ці бачыла яна калісьці такую магію. Выглядае так, быццам бы яе тата пакутаваў ад нейкай вельмі нейкай вельмі дзіўнага лячэння. Гэта дзіўна. It almost reminds me of the creatures Dallas keeps at her Гэта side. дзіўна. Гэта вельмі нагадуе мне істот, якіх Даліс трымае каля сябе. Beneath their mask. Час ад часу я чую, як яны нешта мармочуць пад сваімі маскамі. She reaches out to touch her father's hand. Яна спрабуе дакрануцца да рукі свайго таты. Ён хутка прыбірае яе. Ён яе хутка прыбірае перад тым, як узгадаць, ну, прыйсці ў сябе і зноў звярнуцца да Яры. I had no idea. Я не магла сабе гэта выявіць, якой жа дурной я была. Wait, before Чакай, we go, перад тым, як ты пойдзеш. you've helped us a great deal today. Ты сёння нам вельмі дапамог. Help you too. Дай мне таксама табе дапамагчы. Load on me. У мяне ёсць трошкі золата. І вазьмі гэты I'll ключ. show you where you can use it. Я пакажу табе, дзе ты можаш ім карыстацца. Ён адчыняе дзверы, якія вядуць у форт, Place. і гэта можа вывесці цябе з гэтага жудаснага месца. Too late for you. Not yet. І для цябе яшчэ не позна. Не зараз. Так, ёсць на галаву што апрануць. Амаль бескарысная зброя для нас зараз. Давайте в гэтую шалом гэты. What did she do to you? Can you remember? Тата, ты што яна з тобой зрабіла? Ты можаш узгадаць? Чэрві, дарагая. Чэрві ў маёй галаве. Crawling about. Круцяцца і лазяць па маёй галаве. I'm not myself, Yarrow girl. Я сам не свой, Яра. I'm sorry, darling. Выбач, дарагая. Don't you dare apologize. This is not Не your выбачайся, гэта не твоя віна. Вось такая вось весёлая штука. What's happened? Альтэрнатыўна мы маглі нічога, ну, па тыпу атрымаць пярсёнак і проста сысці з гэтым пярсёнкам. Мы атрымалі даволі вялічкую пашку досведу за гэты квест. It was her, wasn't it? Вось, але на гэтым, у прынцыпе, як бы і скончваецца. Не, выбачце, я атрымаў ключ, але ключ мяне ўжо не настолькі цікавіць, у мяне ўжо пару шляхоў ёсць, як выбрацца з гэтага форта. Так, ці я паспею што-небудзь яшчэ зрабіць? Гляджу на гадзіннік. Так, у нас ўжо прадметаў набралося. Па чарзе. Спачатку апранаем сабе вось гэта. На галаву нашаму Фейну. Прыгожы шлем. Так, у нас ёсць яшчэ што апрануць. Так, у нас на галаву... Вось, атрымліваецца вось гэта у нас адсутнічала ў двух ажно. Можна іфану даць, альбо чырвонаму прынцу. Я дам у першую чаргу чырвонаму прынцу, бо ён у нас па тыпу танк. Нешта падобнае на яго. І больш брані лепей для яго. Ён можа тады стаяць у небяспечных месцах, працягваць яшчэ змагацца. Wasn't it? The monster. Так. Ну, падаецца нормально. Рука забяром з сабой. Так. Глядзіце, як забрацца. Як забрацца можна? Увогуле, як пралезці... Глядзіце, вось гэтая брама. Па сутнасці нас спыняе ад наступнай частцы вострава. Вось гэтая брама, вось яна тут знаходзіцца. Тут тэрыторыя нам не бачная. Блин, детачкі. Вось, гэтая тэрыторыя нам не бачна, нам патрэбна ў гэтую частку.
Трапіць у яе нельга толькі праз, ну, можна толькі праз браму. Я зараз асцярожна вельмі абыходжу гэтае месца. Бачыце, зараз мы падбяжым, тут больше яшчэ іх будзе, ахоўнікаў. Вось яны ахоўнікі ўсе. Брама зачыненая. Можна прабіцца з бойкай. Тэхнічна гэта магчыма. Адзінае, мы ніжэй па ўзроўню, і шчыра, калі вы на высокай складанасці гуляеце, гэта зусім не варыянт. Гэта амаль не разглядаецца. Таму трэба шукаць нейкія шляхі абысці гэта. Адзін са шляхоў, як толькі вы атрымліваеце пальчаткі тэлепартацыі, вось тут заскокнуць, і нават можна скарот зрабіць сабе і потым бегаць як сабе дадому, карацей, у нават скарбніцу, як вы бачыце, тут скарбніца ёсць. Вось, гэта адзін шлях. Другі шлях, я змагу, цікава, далёка так залезці. Гэта я ўжо паказваў, можна адразу трапіць да турмы, вось праз гэтае месца. Таксама дзякуючы пачаткам тэлепартацыі. То бок, па сутнасці, калі вы хутка бяжыце, вы можаце адразу пабегчы да кракадыльчыкаў, адразу трымаць сабе пачаткі тэлепартацыі і прайсці праз две кропкі. Две кропкі, як трапіць на ўнутраны дворык. Гэта толькі дзякуючы пальчаткам, так? Яшчэ, акрамя гэтага, у нас зараз ёсць магчымасць, па-мойму, гэта вядзе, дарэчы, куды патрэбна. Яна так і не сказала, якія дзверы можна адчыніць. У мяне просто ёсць ключ магістра, і яна не сказала, дзе іх прымяніць. А куды ён трапіў, гэты ключ магістра? Можна сартаваць па... Ось, хаця бы так. Вось он, ключ магістра. Карацей, есть 10 дзверы. По-моему, нават гэтыя дзверы можна адчыніць ключамі магістра. Вось, і просто прайсці праз браму, дзякуючы ім. Не ўзламваць. Плюс унутры самого будынка паўсюль можна будзе адчыняць. Ключом магістра можна адчыніць амаль усё. То бок, таксама такі вось файны праход ёсць. Гэта не ўсё. Яшчэ, па-мойму, нават праз вось гэтае падзямелле можна. Але гэта не дакладна, гэта не ўпэўнена. Плюс яшчэ быў нейкі шлях з гэтага боку, па-мойму. Вось тут, по-моему, можна скокнуць. Вось тут вось якраз таки кропка гэтая. Таксама можна пачаткамі, по-моему, закінуць штось такое. Ось. Але гэта таксама я ніколі не карыстаўся. Заўсёды звычайна вось тут просто скок робіцца і ўсё. Ось, бачыце, дарэчы? Ось тут можна выбрацца. І сюды можна дацягнуцца. Не, тут прамога бачання няма. Памыляюся. Не, гэта не тое. Вось. Можна зрабіць так, каб вас, по-моему, уцягнулі ўнутр. Каб вас по тыпу... За то, что вы порушаете порядок, вас могут утягнуть внутрь крепости. Пойдем зараз вниз в подземелье. Гэта старое падзямелле, закінутае яшчэ ў часы Браксуса Рекса. Браксус Рекс гэта па тыпу касмічна старая штука. Ён... Ой, я націснуў там нешта не тое. Гэта вельмі даўно адбылося. Браксус Рекс гэта... Нават да падзей першай часткі гульні, гэта як бы састарэлая ўжо старажытная гісторыя, якой шмат гадоў. Што там за канфлікт з Браксусам Рексам, я не памятаю, шчыра не ўзгадаю. Вось, але ён быў мудаком, гэта вось дакладна. З любога боку ён проста адбіты абсалютна. Вы глядите на статую, и вы познаете яе. Вы ведаеце яе. До таго, як вас пахавалі. Так дзіўна, што гэты стары твар сустрэне вас тут. Выцягнуць сваю руку, дазволіць адзінай кроплі вады трапіць вам на гэта самае, на вашу далонь. Кропля адначасова і гарачая, і халодная, але аднак вы не адчуваеце ніякай болі. Вы ідзеце да плыні, жадаеце яшчэ. Вы жадаеце, каб яна забрала вас, і цемра паглынае вас. Можна перасоўвацца. Вось такая справа. Хуткае перасоўванне. Наш персонаж даволі даўно, ён існаваў у гэтым сусвеце тысячагоддзі таму, яшчэ тысячагоддзі таму. То калі Браксус Рекс, гэта гісторыя тысячагоддзя там назад, то мы ўвогуле з
Невядома наколькі стары. Я не ведаю, мне нават адказу няма. Узламаць дзверы. Тут у гэтым месцы... А, пачакайце-ка. Мой узровень... А, гэта вось дакладна. Гэта адна з кропак, як можна трапіць у турму. Цікавы момант, так? Зараз, зноў жа, я магу пранікнуць літаральна ў Форт Джой вось праз гэтае месца. А тут вязні знаходзяцца. Зелік. А ну-ка забяры гэтую дзяўчынку, яе пагланік яе галавы адсюль. Я думаю, што яно кажа наконт цябе. Сказаць ёй, што ёй прыйдзецца паразмаўляць з ім. Ён выглядае быццам так, ён ведае нешта пра цябе. Ну, у сэнсе, што пра Лоіс. У выніку гэты чел, па сутнасці, адразу пазнаў Лоіс альбо нешта ведае пра Лоіс. Ну, давай-ка даведаемся. Эй, Loudmouth. Блин, як же гэта? Голосны чел. Што там? Я тут спрабую расслабіцца, разумееш? Што бы не адбывалася з табой і тваім пасажырам, гэта я бы не ждаў, каб гэта нават і паблізу да мяне, каб гэта нават і блізка каля мяне не было. Ты можаш бачыць яго? Бачыць? Не, адчуваць? О, так. Гэтага будзе ў панядзелак? Так. Для гэтага нават цудоўная каманда ёсць, якая паказвае пераможцу. У мяне якая? У мяне раскладка, у мяне ангельская зараз. Вось такая. Каманда вельмі дапамагае ў гэтым. Ты таксама містык? Містык? Быў нешта падобнае на дэманолага. Вучыўся, як мінімум, і не тое, каб вельмі мне атрымлівалася, калі шчыра. Але вучыўся ў вельмі добрага майстра. Навучыўся таго да сяго. Ён дэманолог? Спытаць, ці можа ён дапамагчы, што з тым, што знаходзіцца ў галаве ў Лоіс. Я сумняваюся ў гэтым. Экзарцызм гэта ўжо 3-й ўзровень здольнасці, а я толькі прайшоў скрозь першы, калі мяне кінулі сюды. Ну, казка, ну дапамажы. Вядома, што ты можаш хоць штосьці зрабіць. Ну, я магчыма мог бы сказаць табе, што дакладна ўнутры цябе. Можа быць вельмі шмат рознага. Прывід, плаваючы, ну, лётаючы, не ведаю, флот, па тыпу, ну, парыць. Можа быць нейкі нешчаслівы спячы, які проста не там загарнуў. Дай-ка мне кое-чаго паспрабаваць. Ён размяшчае вялікія пальцы на кожны з гэтых самых. Temples, як жа ён. Гэтыя скроні, вось. Скроніш? Так, шукаю. Скронь, так, скроні. Размяшчае вялікія пальцы на скронях і адну ногу асцярожна кладзе на яе. Ну, па тыпу на яе ногу, стаць на яе ногу. А зараз дай-ка паглядзім. О, халера, яго адкідвае. Халера. Ты павінна падзякаваць святым, падзякаваць не святым, блин. Табе вельмі пашчасціла, што гэтая штука не пераўтварыла ў цябе ў мясны, карацей, мясную ляньку проста. Табе патрэбна дапамога, сур'ёзная дапамога. Ну, быццам бы я пра гэта не ведала. Слухай, паслухай мяне. Выбірайся адсюль і накіроўвайся ў Дрифтвуд. Мой стары майстар... Так. Мой майстар накіроўваўся туды, таму што спяшаўся туды. І калі хтосьці можа табе дапамагчы, ён можа. Дрифтвуд. Стары майстар. Блін, гэта варта было бы, канешне. А вось, гісторыя чата ёсць.
Hot Heels, ну, по типу, каблукі палалі. І ён так спяшаўся, што каблукі палалі. Ён просто такія. Ён... ну, пяткі сверкалі, вось. Можна так перакласці. Дрифт тут, стары майстар, сверкаючыя пяткі. Зразумела. Пытаць імя. Я баюся гэта сказаць зараз. Не тады, калі сябра слухае. Ну, не сябра, а нават увогуле гэта. Гость. Не бядэшся. З чымсьці, што падобна на такое ў цябе ў галаве, Лоіс, ён альбо прыйдзе да цябе, альбо цябе прыцягне да яго раней ці пазней. Вельмі успакойвае. Ну, добра. Раптоўна ў турме магістраў знайшлі такога. Так, зламаем гэта. Там пацучок у гэтай клетцы сядзіць. Адмычачкі там. Пацук. О, вітаю, о, ти, о, вітаю. Такий голос. Ці ти тут для Pointy Lock Undoer? Типу для адмычак ён мае на увазі. Усміхнуўся так. Адмычкі, карацей, перадала нам. Так, спытаць, ці яна штосьці ведае наконт гэтай мясцовасці. Гэтае месца... Мухі тут вельмі задаволеныя, як мінімум. Добра, дзякую вялікі. Яна назвала Pointy Lock Undoer. Гэта па тыпу востры пазбаўляльнік ад замкоў. Востры замкапазбаўляльнік, вось. Вельмі зручная фраза, карацей. Так. Тут магістры. Так, яны тут трэцяга ўзроўня ўся. Я сам трэцяга, так? Вось яшчэ, у сістэму пячор ёсць праход. Карацей, тут, блин, падзямелле просто жесть. Такого ўсяго. Гледзячы на гадзіннік. Нягледзячы на тое, што мне сёння нікуды не патрэбна, ну, працаваць не патрэбна, мне ўсё яшчэ патрэбна заняцца перакладам. І я бы гэтым зараз і пайшоў і заняўся, зрабіў бы невялічкі перапынак і пераключыўся на гэта. Вось, і Люцик можа гэта ацэніць, бачыце, вылізваецца нават. Вось. Я бы перадаваў вас далей. У панядзелак мы будзем гуляць у Готику 1, і ўвогуле на тыдні на наступную мы будзем гуляць у тое, што выпадае на рулетцы. То бок кожны дзень мы будзем кідаць на новую гульню, і кожны дзень мы будзем вызначаць, во што мы будзем гуляць на наступны дзень, так і правядзем увесь тыдзень, акрамя пятніцы. Пятніца застаецца па тых жа самых правілах. Топ-1 перамагае ў чацвер, і мы гуляем у тое, што выпала, ну, што чым у нас з'яўляецца на топ-1. А ты Готику ў ліст пераможцаў дадаў, яна ў спісе яшчэ свеціцца. Я дадаў, я не абнавіў вам спіс. Вось зараз абнавіў спіс. Так-то яна павінна там быць, таму што тады бы бот неправільна працаваў. Ну, не бот, а вось гэтая каманда ў чатцы. Вось, каманда ў чатцы літаральна бярэ веды з той жа базы даных, у якой няма чаго баяцца. Вось, а тут же адкуль бот забірае, потым паказвае вам спіс лідараў. Вось, я просто забыўся абнавіць вам спіс. Ён, на жаль, просто так самастойна не абнаўляецца, ён абнаўляецца толькі тады, калі я пажадаю, альбо ён трыгернецца ботам, а ботам ён просто так не трыгерыцца. Добренька. Каток прачнуўся. Таксама вырашыў, што самы час. Добренька, давайте глядзець, хто у нас чым займаецца. Я зараз бачу The Lady's Cake. Я ўсё яшчэ не памятаю, як чытаць яго нікнейм. Ён гуляе ў Arx Fatalis. Я да яго вас перадам. Вам жадаю добрага дня, добрага вам папрацаваць сёння пятніцах, ну, хто працуе, вядома. Вось, таму што у некаторых можа быць і выходны, таму што больш, напрыклад, выходны. Вось, жадаю тым, хто адпачывае, адпачывайце, тыя, хто працуе, жадаю вам добра папрацаваць, вам засталося ўсяго нічога да канца тыдня, тут усяго некалькі гадзін. Вось, і далей уже выходныя.
З вами побачимося в понеділок на Готіки першій. А я пойду далей збирати, ну, далей, пойду збирати версію для Disco Elysium, перевіряти її, і хутко її викладу. До побачення. Зараз рейд відправлю. Зрозумів, що рейд не відправляю. Такі, говорю і рейд не відправляю. Так, летим. Dark Satalis. Добре. Рейд уже рихтується. Полетели.